Добрый вечар. У мяне у фазмафобе ўсё яшчэ не зроблена адна з самых складаных ачывак, і гэта тое, што мы паспрабуем сёння. Самая складаная ачыўка ў гульне фазмафобія з'яўляецца Apocalypse Challenge. Калі вам не знаёма гульня, я ўсё раскажу, распавяду, пакажу, ўсё будзе. Але ж мы сканцэнтруемся толькі на адной мапе, бо гэтую ачыўку магчыма зрабіць толькі на ёй. І самае складанае з'яўляецца Apocalypse Challenge. Сам у сабе патрабуе самай высокай складанасці ў гульне, дастаткова ўдачы, бо калі не можа так атрымацца, што ні халера не атрымаецца. Для тых, хто знаём з механікамі гульні, трэба даведацца пра тое, які прывід знаходзіцца на карце. Трэба яшчэ зрабіць 3 квест на ёй, якія вам выпалі. Гэта самае складанае ў гэтым. Ну, можа, амаль самае складанае. Апошняе атрымаць фота прывіда. На самой высокай складанасці гэта прадстаўляе сабой вельмі ускладнёную праблему, бо мы будзем вельмі павольныя, а прывід будзе вельмі хуткі. І у нас не будзе нейкай магчымасці спакойненька адпачыць і даведацца, дзе ён і як ён, што ён там робіць. Так, давайте-ка падрыхтую складанасць. У нас ёсць адразу пресеты на трэці апакаліпсіс. Гэта самае складанае, што толькі можна паставіць у гульне. Зараз прабягуся, што змяняецца. Пачатковая sanity, наш розум. Ён звычайна пачынаецца на звычайнай складанасці на 100%. Мы будзем пачынаць з нуля. Колькі нам будзе медыкаменты розныя вяртаць нам гэтага розуму? Ніколькі. Хуткасць, якой трацім мы гэтую, ну, гэта ўжо без розніцы, у 2 разы хутчэй мы страчваем яе. Вітаю, Рэгана. Так, упс, не тое. Што ў нас яшчэ? Мы не можам хутка бегаць, у нас няма спрынта. Наша хуткасць запаволена ў 2 разы. Няма аніякіх ліхтароў, усе ліхтары не працуюць. Страчваемся прадметы, калі паміраем. Хуткасць прывіда ў 1,5 разы хутчэй. Ён ходзіць па пакоях часцей, чым звычайна, на максімальнай частаце. Дык вось, ён змяняе свой улюбёны пакой часцей, чым звычайна. Яго актыўнасць вельмі нізкая, але гэта ўжо будзе без розніцы для нас. Верагоднасць таго, што ён зробіць нейкі івент, таксама нізкая. Ну, гэта ўжо дадатковая розная. Ён адразу пачынае паляванне, ніякіх затрымкі. Звычайна у прывіда ёсць, літаральна у вас ёсць секунды, каб адрэагаваць на то, што паляванне пачынаецца. У яго не будзе ніякай затрымкі. І ён будзе паляваць доўга, вельмі доўга. Таксама не прадстаўляць аніякіх падказак аб тым, якой гэта прывід. Мы дагэтуль гулялі, у нас звычайна ў гульне 3 падказкі аб тым, 3 улікі, якія гавораць, што гэта за прывід. На гэтай складанасці улік няма ўвогуле, проста няма. У вас вы павінны ведаць прывідаў вельмі добра. Так, вельмі ўсё дрэнна будзе. Падрыхтоўкі ніякай бяспечнага перыяда няма. Надвор'е будзе толькі дождж, моцны дождж. Дзверы пачынаюць так. Усе дзверы пачынаюць высокая верагоднасць, што яны будуць пачаты адчыненымі. Гэта ні на што не ўплывае насамрэч ужо на гэтым складанасці. Хавацца няма будзе дзе. Увогуле нідзе. Так, маніторы ўсе адключаны. Зламаны ўвогуле святло. Нагадваю, у нас няма ліхтарыкаў, і у нас не будзе святла. І не будзе проклятых прадметаў. Ні халеры у нас не будзе. Пачнем з прадметамі, але прадметы мне не вельмі патрэбны. Мне патрэбна адна асабістая мапа, яна нават адзначана залатым чэрапам. Гэта залатое выпрабаванне апакаліпсіс. Яно патрабуе удачы, бо самая складанасць не толькі ў тым, каб зразумець, што гэта за прывід. Ладна, яшчэ з прывідам мы разбяремся. Гэта наша, калі паразумееце, гэта наша хуткасць. Зараз давайте я... захоп нармальна працуе, спадзяюся, зараз пераправеру. Так, гукі ёсць. Я трошки грамчэй зраблю, бо гульня даволі ціха. Так, ёсць. Што ў нас па прадметах? Нашыя прадметы. Нам нішто не дапаможа, нам хутчэй за ўсё спатрэбіцца. Вось гэта, крыжык наш. Нам спатрэбіцца запалка для кадзіла нашага. І так, з-за таго, што нам не патрэбна ведаць, дзе прывід, возьмем яшчэ... Ці гэта працуе? Добра, бо я не быў упэўнены. Раней я апошні раз спрабаваў, па-мойму, не было яшчэ гэтых самых ачкоў начнога бачання. Акуляраў начнога бачання не было. І гэта ускладняла праблему. Дык вось, што нам патрэбна зрабіць? Глядзім. Нам трэба
пабачыць падзею прывіда, то бок каб ён зрабіў нейкую падзею, гэта будзе складана і хутчэй за ўсё не адбудзецца. Выкарыстаць наша кадзіла каля прывіда, добра. І калі ён бяжыць за кімсьці, то бок калі ён нас бачыць, скарыстацца гэтым кадзілам. Ну, верагоднасць самая складана, мне падаецца, будзе першая. Нам можа выпасці такія складаныя квесты, якія мы зрабіць не зможам, таму ну тут як атрымаецца. Ідзем адразу да прывіда. Звычайны цыкл гульні трэба знайсці, дзе знаходзіцца прывід. Так, гэта наша максімальная хуткасць, каб вы разумелі. Гэта ўсё, што мы можам. Трэба знайсці, дзе прывід знаходзіцца, трэба зразумець, якія яго ўлікі, і паспрабаваць, зараз пакуль заходить не буду, да раскажу. Нам трэба зразумець, што за прывід, знайсці, дзе у ідэале знайсці яго месцазнаходжання, зразумець, што за прывід, па жаданню зрабіць квесты і пакінуць месца жывымі. Для гэтага выпрабавання мне патрэбна здаведацца, што за прывід, не мае ніякіх улік на яго. Мне трэба выжыць, мне трэба зрабіць усе 3 квеста абавязкова і зрабіць фота прывіда. То бок мне яго трэба пабачыць, а гэта значыць, што ён мяне пабачыць таксама. Тут прывід сам будзе на нас паляваць. Справа ў тым, што як толькі мы... Зараз я прадэманструю. Оп, дзверы зачыніліся, прывід пачаў паляванне. Ён ужо на нас палюе. Будзе вельмі хуткім. Я не чую яго крокаў. З акулярамі яшчэ магчыма, усё ў парадку. Мы хоць трошкі бачыць можам. Бо раней была такая праблема, што акуляраў не было. І гэта ускладняла нашу задачу ў некалькі разоў. Усё яшчэ палюе. Не, паміраць мы будзем шмат. Выпрабаванне так цалкам вельмі складанае. Мы паспрабуем... Ага, гэтае месца закрытае. Мы ім скарыстацца не зможам. Добра. Усё яшчэ палюе? Ужо не палюе. З-за таго, што гэта наша максімальная хуткасць і ніяк мы паскорыцца не можам, то як толькі нас прывід заўважыць, гэта хутчэй за ўсё будзе нашая смерць. Але нам трэба зрабіць яго фота. Добра. Чакаю, калі ён пачне падаваць зноў. Паспрабуем зараз адцядзецца трошки. Знайсці, дзе ён знаходзіцца. Нам можа не пашанцаваць з месцам, дзе ён знаходзіцца. Таму гэта бы трошкі грынт. Я чую, як нешта кінулі. Зараз яшчэ падвышу сваю сабе галоснасць. Вось, чую больш. Так, пачатак палявання. Мне падаецца, адкрыжа ніякага сэнсу. Пасядзім тут. Я не чую нічога. Мне спатрэбіцца хутчэй за ўсё гэты сонар. Ну, там не сонар, а па тыпу мікрафон накіраваны. Таму што я доўга буду хадзіць шукаць, дзе ён проста. Нічого не халера. Усё яшчэ не чую. Ага. Добра. Ну, раз уж мы тут, то няма чаго тут напружвацца. Сядзім, чакаем. Ну, в прынцыпе, якая розніца? Паляванне, не паляванне. Ідзем шукаць прывіда. Дзверы зачынены. Справа ў тым, што з-за таго, што гэтая мапа самая вялікая ў гульне, яе часткі падзяляюцца на некалькі крылаў, праз якія нам трэба, ну, якім можна скарыстацца. Яны амаль лічацца амаль асабістымі будынкамі, таму зачыняюцца па асабістасці. Прывід можа пераходзіць паміж крыламі, а мы не. Калі паляванне пачынаецца. Паляванне.
Крыш прыгожы, так. Я чуў крокі, але гэта эмбіент у самой тэрыторыі, на жаль. Не чуў ні халера. Ён не тут. Трэба ўзяць гэта самае. Давайте вяртаемся да нашага месца, да нашага грузавічка. І скарыстаемся ім. Якасць фота прывіда не важна. Нам трэба зрабіць проста сам факт фота. Таму гэта хоць трошкі спрашчае саму задачу. Ну. Усё яшчэ паляванне працягваецца. Дзякуючы акулярам мы хоць штосьці можам бачыць, бо інакш мы б увесь час усхадзілі вось так. Быў бы вельмі цікавы стрым, у якім бы вы бачылі цемру бясконцую. Я да памятаю, што вось тут перада мною зараз будзе шафа, напрыклад. Трошкі дапамагае. Оп, не туды трошкі прамахнуўся. Вось такое вось у нас арыентацыя бы па мясцовасці была бы. Дзякуй вялікі акулярам. Я крыш для чаго трымаю. Прывід, калі пачынае паляванне. Нема палявання зараз. Калі прывід пачынае паляванне, і каля яго ёсць крыш, то гэты крыш згарае, і паляванне адмяняецца на некаторы час. То бок мы на некаторы момант становімся ў бяспецы, і у нас усё ў парадку. Давай-ка. Оп. Можна выйсці. На жаль, хутчэй мы оп, зноў пачаў паляванне і ўсё. Ён пачаў толькі паляванне, але я паспеў выйсці ў гэты момант. Ён будзе бясконца паляваць на нас і шукаць нас. І адзіная справа, мы-то не ведаем, дзе ён. Так. Можа, сэнса... Давайте пакладзем крыш. Сэнса для яго ніякага няма. Бярэм мікрафончык. Ён дазваляе нам прасачыць, дзе на большую дыстанцыю мы можам чуць, і яшчэ дакладна бачыць, як перасоўваецца прывід. Мы можам таксама чуць скрозь паверхі. Гэта новая фіча, якая дадалася не так даўно. Такім чынам мы можам прасачыць, калі прывід будзе пад намі. У гэтага месца ёсць... Оп, зачынілася зноў. У гэтага месца ёсць два паверхі. Так, гэта быў гук, але не прывід, на жаль. Проста гук, але зноў жа не прывід. Ёсць нейкі гук пад намі. Але ён не... Гэта не падобна на прывіду, таму што ён не рухаецца. Ну, ўжо ідзем у гэтым жа напрамку. Пэўнімся, што... гэта мае крокі былі. Паляванне ўсё яшчэ ідзе, то бок прывід дзесьці знаходзіцца. Конец палявання. Добра. Мне падаецца, ён... Добра, это ўсё яшчэ не да нас. А мне падаецца, ён дзесьці ўнізе. Так. Не прывід. Давай. На жаль, яшчэ з мінусаў. Гэта самы страшны мінус, гэта тое, што нам далёка прыходзіцца хадзіць. Калі нам не пашанцавала, дзе прывід знаходзіцца, то гэта можна заняць пэўны час. Просто сам факт пошука, дзе прыкладна знаходзіцца ён. Можна перазапускаць мапу, просто бясконца перазапускаць, пакуль мы не атрымаем далёка вельмі павольна. Так, мапа і так сама па сабе вельмі велізарная. Так, гэта гукі ёсць, але яны просто пужаючы эмбіент самой мапы. Я думаю, што прывід у левай частцы будынка. Я зараз іду па самому небяспечнаму калідору па ўсёй гульне. Ну, не гульне, а ў самым будынку. Калі прывід будзе дзесьці тут, то я мёртвы просто. Мяне ўжо нішто не выратуе з маёй хуткасцю. Мікрафон дапамагае. Я даведаюся аб ім, калі ён будзе набліжацца
значна раней. Але ж мы абыходзіць будзем. Як выглядае мапа? Мы зараз знаходзімся ў цэнтральнай частцы будынка. Гэта вялікі такі квадрат. Мы зараз ідзем па колу літаральна. І пакуль мы яго не абыдзем, зараз мы вяртаемся да калідора, у якім былі ў самым пачатку. Так, ёсць? Зараз паляванне ёсць ці не? Палявання няма? Можа варта дачакацца палявання? У прынцыпе, якая розніца? Мне падаецца, заб'юць нас. Зноў жа гукі, але не прывід. З нашай хуткасцю. Эх. Ёсць? Палюю. Так, працягваем шукаць. Чакаем, пакуль ён скончыць. Я ўсё яшчэ не чую яго крокаў. Это дзіўна. Я павінен яго ўжо быў пачуць. Давай, адчыняйся. Ну, я чакаю, пакуль паляванне скончыцца. Ну. Доўгія паляванні. Магчыма, было варта перезагрузіць. У нас неблагія квесты. Іх магчыма зрабіць. На гэтым выпрабаванні тэарэтычна. Самае складанае з гэта з эвентам. Вось ёсць. Так, я не памятаю, тут можна... Не, хутчэй за ўсё нельга. Дзе ён можа быць? Давайте дачакаемся гэтага самага. О, паляванне. Оп, я яго чуў. Быў на мікрафоне перывід. Знік. Чуеце? Ён пад намі атрымліваецца. Я чую, як ён раскідвае рэчы. Хутчэй за ўсё, гэта полтергейст у нас. Далей самае складанае. Трэба зрабіць фота. Так і на нашым паверсе. Ну. О, чуеце дзе? Я магу выйсці паспрабаваць зрабіць фото так-то. Мне падаецца, скончылася. Ёсць верагоднасць. Мне няма дзе схавацца. Ніякіх хованак няма на мапе ўвогуле зараз. Тэарэтычна. Я магу скарыстацца, проста, скарыстацца сваёй, як ён, ладанам гэтым. Зрабіць фото. Даць яму падысці. Маё меркаванне гэта полтергейст, бо я чуў, як ён раскідваў прадметы ў вялікай колькасці. Я чуў, як прадмет падалі некалькі разоў. У полтергейста ёсць магчымасць раскідваць прадметы адразу шмат. Гэта было меркаванне тут толькі па гуку. Пачакаем, пакуль яго падскончыцца яго паляванне. Так, ён выйшаў туды. Цікава, дзе ён зараз. Ён сышоў трошки. Няма яго, не чуйна. Сышоў далёка. Мне падаецца, у гэты раз ён застаўся ўнізе. Не, ён на нашым паверсе. Калі нас пабачыць, можам зрабіць фото і паспрабаваць, можа, мы зараз перажывем. Я жадаю, каб ён мяне заўважыў зараз. Ну, прывіт. Не чуй на яго. Ён унізе пад намі зараз. Калі пашанцуе, ён нас зараз заўважыць.
Все, скончилось поляванне. Ну добра, будзем сядзець тут, бо скажем так, тут на шанец зараз у нас з-за таго што хавонкі аніякай няма і тут няма месца дзе можна паўбягаць ад яго. Ёсць тут одно месца, у якім можна, нам не пашанцавала ён, і калі б ён быў у правым крыле, можа у нас бы атрымалася. Ось зараз мы будзем карыстацца тым што ёсць, а на нашай старане толькі шанец і нам трэба зрабіць квесты. Квеста будзе складана. Ось он унізе. Пачакаем, дадзім яму яшчэ пабегаць там. Он падняўся наверх. Мне падаецца, он падняўся на мой паверх, не? Я не ўпэўнены, магчыма, он усё яшчэ ўнізе. Так, давай прывід. А вось і ён, бачыце? Я спадзяюся, я зрабіў фота. Фотаграфія. Але мне не атрымалася фото. У нас не атрымалася фото прывіда. Упс. Зараз амаль камера не спаліўся. Фото прывіда не атрымалася. Ніводнага. Просто ў цемры. Там дзесьці фотаграфавалі. Падаецца, ён скончыў. Так, ён скончыў. Нам атрымалася перажыць яго нападзенне. Што добра. Пойдзем за яшчэ аднім. Нам больш патрэбна гэтых кадзіл. Так. Спадзяюся, он не пачне паляванне на маім вось каля мяне зараз. Ён павінен, пасля таго, як ён скончыў паляванне, ён павінен вяртацца да таго месца, да яго улюбёнага пакою. Ён абіраецца рандомна, сам улюбёны пакой. Ён будзе туды заўсёды вяртацца. Але ён можа змяняць. Некаторыя прывіды замяняюць вельмі актыўна свае пакоі і шукаюць нейкае месца яшчэ. Так, зараз яго не чуйна, нам трэба вяртацца яшчэ за аднім кадзілам. Паспрабуем яшчэ адзін заход. У нас ёсць у нас квеста. У нас зроблена 2 квеста, то бок мы ўжо блізка. Нам засталося зрабіць фота і атрымаць эвент. Эвент атрымаць складаненька, з улікам таго, як усё дрэнна. Мы зараз ведаем, дзе знаходзіцца прывід. Нам усё яшчэ вельмі карысны гэты мікрафон. Нам усё яшчэ патрэбна камера. На жаль, калі б можна было пазбавіцца ад камеры, то ўжо было бы прасцей, мы маглі б прынесці дадатковы прадмет з сабою. Я бы хацеў узяць крыж, таму што з крыжом мы можам паспрабаваць дабрацца да прывіда, дзе ён знаходзіцца, яго улюбёнага месца. І паспадзявацца, што будзе эвент ён дасць нейкі. Але ж верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Так, камеры няма, нам спатрэбіцца вось. Яшчэ адна спроба. У нас ёсць яшчэ 3 кадзіла. Адзін у мяне ў руцэ і 2 тут вісяць. Яны мне спатрэбяцца. У ідэале ўсе прынесці, але гэта займае час. У любом выпадку нам прыйдзецца ісці назад да грузавіка і яшчэ наперад і гэтак далей. Ось, таму дадатковы слот быў бы цудоўна. Мікрафон вельмі карысная рэч апынулася для выпрабавання. Мы можам арыентавацца, хаця бы не патрабуе нам ісці кудысьці і спадзявацца на нешта невядомае. Ёсць думка паспрабаваць уніз. Зараз спусціцца. Там з-за таго, што прывід, мне падаецца, я не ўпэўнены, ён бясконца перасоўваецца, ён падымаецца то ўверх, то ўніз па паверхам. Это ускладняе нам задачу трошки. Для тых, хто не ведае, як працуе фазмафобія, гэта незвычайная геймплей яе, таму што я спрабую зрабіць выпрабаванне на самай высокай складанасці. Мы вельмі павольныя, прывід вельмі хуткі, мы заўсёды ў небяспецы і вельмі стрэсовая рэч. Карацей. Так. На самай яшчэ вялікай мапе ў гульне. І абмежаваны ўсім. У нас няма ліхтароў, святло нельга ўключыць. Прывід пачынае паляваць адразу і палюе вельмі доўга, то бок гэта незвычайны геймплей, таму не ацэньвайце гульню па гэта. Але калі вам цікава паглядзець, як робіцца Apocalypse Challenge, то ён грындзіцца. І мне пакуль яшчэ не пашанцавала з грантом.
Час ад часу было амаль немагчыма рабіць на некаторых панчах увогуле яго. Оп, паляванне. Ён ніжэй знаходзіцца. Блин, я ні халеры не бачу прывіда. Прывід, ідзе. О, блин. Опс, не атрымалася. Упс. Я спрабаваў. Мне трошки не пашанцавала, я калі выкарыстоўваў прадметы, я не пераключыўся на патрэбны мне гэта самае. Это быў Горыо. Добра, моя ідэя таго, што гэта полтергейст была неправільная. То бок я бы калі нават скончыў до Горыо я ніяк бы не вызначыў. А ніяк бы я яго не вызначыў. У мяне не было шансаў. Ёсць на гэтай складанасці у нас ніякіх падказак, ніякіх улік прывіда. А гэта значыць, што колькасць прывідаў, якіх мы можам вызначыць, у прынцыпе вызначыць, вельмі абмежавана. Напрыклад, у нас няма ніякіх падказак, мы можам вызначыць спірыта, мы можам вызначыць полтергейст, але складана на гэтай мапе, мэр без шансаў, дэмана таксама без шансаў, Ёкая складана, але больш без шансаў, Малінг, хутчэй за ўсё мы будзем мертвы ў той момант, калі мы паспрабуем яе вызначыць, але магчыма. Райджу тэарэтычна магчыма, але вельмі складана. Ну, скажам, напрыклад так. Мора нельга ніяк. Рэйс складана, але магчыма. Баньшы магчыма. Рэвенанта магчыма. Юры немагчыма. Ханту магчыма. Онрыа немагчыма. Абаке немагчыма. Діо магчыма, але мы хутчэй за ўсё памрэм. Калі іх паспрабуем гэта вызначыць. Фантома магчыма. Джина немагчыма. Тень немагчыма. Ну, вельмі складана, але я скажу больш немагчыма. Они немагчыма. Горыо немагчыма. Близнюкоў магчыма, міміка таксама тэарэтычна магчыма, больш не. І сэй магчыма. То бок, калі паглядзець на спіс усіх прывідаў такім проста вокам, прыкладна. І гэта не абавязкова. Калі падумаць, можа некаторыя можна нешта прыдумаць хітрае для кожнага з іх, але гэта першае, што мне прыйшло ў галаву, я зараз прабегся па спісу. Прыкладна палову прывідаў вызначыць немагчыма. Проста не, ну, альбо вельмі складана. Скажам так, пры бягучых умовах гэта пераўтвараецца амаль у немагчымую задачу. Вось, таму мы спадзяемся на удалага прывіда, нам трэба, таму гэта грынд. Так, нам трэба, каб прывід затушыў свечку, зрабіць фота прывіда нам у любом гэта варыянце патрэбна і пачуць гукі прывіда скрозь парабалічны мікрафон. Ну, то бок, у прынцыпе, гэта робіцца. Гэта не супер складана. Бярем той же самы набор. У нас ёсць вольнае месца і нам спатрэбіцца камера. Камеру мы можам мае сэнс можа быць на асабісты заход, па тыпу, калі мы ўжо разабраліся з усім астатнім. Так, пайшлі шукаць прывіда. Паспрабуем з гэтымі прадметамі. Зрабіць фота прывіда самае складанае. Можа быць, яго варта адкласці на самы апошні момант, але яго настолькі складана зрабіць, што можа быць мае сэнс паспрабаваць рабіць яго як мага раней. Так, я спецыяльна схаваюся тут, дам яму пачаць паляванне сваё. Таму што калі ён літаральна жыве вось тут, каля ўвахода, ну, наша задача адначасова вельмі спрашчаецца і адначасова вельмі ускладняецца. Давай, прывіт, я ведаю, што ты ожидаеш папаляваць. Давай. Што ці... Чаму? Дзе маё паляванне, прывіт? Гэта што зараз? Толькі не гаварыце мне, што прывіт літаральна ў гэтым пакоі, і гэта цень. Але ўзаемадзеянняў ніякіх няма. Давайте один эксперимент. У меня есть подозрение, что прывід у гэтым пакою. Потому что он повинен был уже пачаць паляванне. Дайте-ка мне момент.
Так, правяраем. Калі гэта тень, калі нам так... Я не ведаю, можна паставіць грошы на гэта. Верагоднасць таго, што гэта будзе тень, і яна літаральна апынецца вось тут, ну, настолькі мізерная, што гэта нават складана ацаніць. Я запаліў святло зараз. Палявання ўсё яшчэ няма, так? Я іду ў цэнтральную частку гэтага пакоя і стаўлю свечку. Тень ніколі не будзе паляваць, калі ты знаходзішся з ценью ў пакоі. Ніколі. Але таксама не будзе рабіць аніякіх узаемадзеянняў. Глядзім на свечку. Мы зараз звонку. На вуліцы. Мы не знаходзімся ў пакоі з ценью. Яна можа спакойна, павольна шэй проста возьме і паўзаемадзейнічае са святлом. Можа, мне просто пашанцавала. Глядзіце, пакуль не святло ўсё яшчэ працуе. Это значит, што альбо тень у нас вельмі сціплы і не жадае увогуле нічога рабіць. Альбо нам не пашанцавала, ну, ён просто нічога не робіць. Дзіўны прывід. Добра, зараз забярем наш мікрафон і пойдзем зноў. Ты, хто, магчыма, толькі далучыўся. Мы гуляем і робім апакаліпсіс выпрабавання ў гульне. Гэта моя максімальная хуткасць перасоўвання. Это самая высокая складанасць у гульне, і мы спрабуем зрабіць гэта выпрабаванне. Гэта ачыўка. Гэта адна амаль апошняя ачыўка ў гульне, якую я магу атрымаць. І самая складаная пры гэтым. Так. Правілы гэтага выпрабавання. Трэба знайсці, зразумець, што за прывід. Гэта звычайная мэта ў гульне, то бок трэба зразумець па уліках, трэба зразумець, што гэта за прывід. Калі становіцца вядомы яго... Чаму ён не палюе? Я не разумею. Што за халера? Ну добра, пакуль пацаруем па будынку. Усё яшчэ не палюе. Зараз пачне паляваць. Оп, паляванне ёсць. Это быў мой крок. Еп. Ідзе прывід. Опа. Чуеце? Ось гэты прывід быў. І ён у цэнтральнай частцы знаходзіцца. У адным з самых паршывых месцаў, ён на кухні. Яна на кухні. Ну, добра. Мне трэба яшчэ паслухаць яе крокі. Магчыма, калі пашанцуе, самыя простыя прывіды для вызначэння гэта тыя, якія маюць незвычайную хуткасць. Опа, і скончыла. Тэн-тэн. Блін, зараз альбо не пашанцавала. Можа, гэта быў, ну, просто вельмі падобна полтергейста. А вось і гукі. Мы зрабілі адзін з квестаў. Мы знайшлі гук з парабалічны мікрафон. Нам трэба зразумець, што за прывід у гэтым выпрабаванні. Зрабіць усе гэтыя 3 квесты, якія злева знізу. Нам трэба яшчэ зрабіць фота прывіда. А каб зрабіць фота прывіда, гэта літаральна трэба сустрэцца з ім твар у твар. Зноў ходзіць. Мне патрэбны прыклад. Дайце я паслухаю зараз прыклад таго, як яна павінна гучаць звычайная хуткасць на гэтым выпрабаванні. Так. Гэта звычайная хуткасць. Хутчэй за ўсё. Упс. Ідзе сюды. Пошла отсюда. Это звычайная хуткасць. Ну, павялічаная ў 1,5 разы ад звычайнай.
Добра. Спрабуем падабрацца бліжэй. О, бліжэй гэта занадта блізка будзе. О, прывіт, літаральна каля нас. Опа. Вітанкі, прывіт. Яна разбіла шкло каля мяне зараз. Зрабіла івент. Яна ў гэтым пакоі. Палявання няма. Літаральна было ў нас з намі ў пакоі. Шпацарую. Нам трэба прынесці сюды ліхтарык і заставіць яе патушыць гэты ліхтарык. Мы гэта зробім... Так, ён там. Усё яшчэ там. Пайшла на кухню, вярталася. Ідзе. Калі ён зайдзе проста ў гэты пакой, я мёртвы. Адышла назад. Так, мікрафон і камеру я пакіну тут. І ідзем адсюль. Нам трэба ліхтарык. Я возьму з сабой яшчэ крыж. Калі ласка, не пачынае паляванне. Калі вы заўважылі, я бясконца пераключаю святло, нягледзячы на тое, што святла ніякага ў будынку няма і не можа быць на гэтай складанасці. Я карыстаюся гэтым, каб вызначыць, ці палюе прывід. Бо падчас палявання, вось як зараз, я націскаю, і нічога не адбываецца. Прывід у гэты момант палюе. Гэта дае мне трошкі інфармацыі. Калі паляванне пачалося зараз, у нас ёсць яшчэ дастаткова часу, каб схадзіць туды-сюды. Бо хадзіць яна там будзе. Усё яшчэ палюе. На жаль, далей прайсці мы не можам, бо яна заўважыць нас. Калі яна не пашанцуе. Оп, паляванне скончылася. Ідзем назад у той же самы пакой, дзе мы былі. У гэтым пакоі мы адсядзімся яшчэ адно паляванне і пройдзем наперад і паставім дзесьці бліжэй да кухні гэтую свечку. Гэта частка нашага квесту. На жаль, мы не ведаем, што гэта за прывід. У нас няма ніякай інфармацыі. Вызначыць яго будзе складана у прынцыпе. Ну, проста ў прынцыпе. Нам трэба будзе паназіраць, як ён... Можна тэарэтычна вызначыць насамрэч Оні і Фантома. Я зараз зняў там вызначэнні. Але гэта складана, гэта патрэбна сачыць за прывідам. Сачыць за прывідам зараз складана, бо калі прывід, гэта літаральнае аднаўленне не так даўно, там можа пару тыдняў таму, мы зараз, калі блізка прывід да нас знаходзіцца, у нас пачынае міргаць нашыя акуляры і бачнасць падае. Калі б мы маглі спакойна проста паназіраць без нейкіх праблемаў. Так, прывід. Давайте поставім пакуль.
Яна раскідвае рэчы даволі актыўна. Літаральна, яна падыходзіць да аб'ектаў, і яна іх раскідвае, бачыце? Яна набліжаецца, калі звукі зноў з'яўляюцца. У папярэдні раз... Блін! Такой актыўнасцю па гукам, можа, рэальна я ў папярэдні раз памыліўся, а ў гэты раз гэта гучыць больш верагодна, што гэта полтергейст. Ну, в любом выпадку, яна зноў жа, яна не вельмі змяняе свой пакой, што можа значыць, што гэта можа быць горыо, але зноў нейкія гарантый. Добра, паляванне скончылася. Мы ідзем з ліхтарыкам. Поставім яго трошки бліжэй. Напрыклад, вось сюды. І паспрабуем вяртацца ў пакой. Да таго, як яна пачала паляваць і забіваць нас. Зачым? Наступны крок. Зноў жа, мы не ведаем дакладна, што гэта за прывід. Тое, што ён там раскідвае, гэта добра, але можа проста быць агрэсіўным прывідам і ўсё, і раскідвае ўсё навокал. Гэта звычайная хуткасць. Гэта значыць, што з тых прывідаў, якія я адзначыў, давайте я прыберу ўсе варыянты свае. Гэта не Сэй, гэта не Діо, гэта не Морой, гэта не Райджу, гэта не Ревенант, гэта не ўпэўнены наконт гэтага прынц. Так. Оп. Сышла там кудысьці далёка. Яна вельмі далёка, яна зараз не затушыць наш ліхтарык. Блін. Яна занадта далёка сышла. Окей, працягваем. Джина мы і так вызначыць не можам. Рэйс мы можам, але складаненька з гэтым. Яна прыйшла ў мой пакой. Ёсць верагодна, што гэта рэйс. Ёсць верагоднасць невялічкая. Так, Мару мы вызначыць так не можам, дэмана таксама. Дэмана магчыма. Не, дэмана мы можам. Дэмана мы можам паспрабаваць. Складана, але можна. Так, Онрыо немагчыма, гэта не Ханту, гэта мы ведаем. Юрай і Йокай, хутчэй за ўсё, гэта не Йокай, дакладна. Наадварот, не Йокай, гэта не Малінг. Банкі мы не вызначым. Горыо мы не вызначым. Оні так сабе, Шейд, Джин немагчыма. У нас застаецца не толькі каб шмат варыянтаў. Так. Я прыбіраю адразу ўсе варыянты, пры якіх я проста не атрымаецца ў мяне нармальна зрабіць нейкую праверку. Яна ўсё яшчэ можа быць аднім, напрыклад, яна можа быць Марай, але проста шансаў на гэта, навошта мне спадзявацца на то, што хутчэй за ўсё не будзе. Ну, я і так не вызначыў, правильно? Што яна там усё палю? Куды яна прайшла? О, вось яна. Раскідвае рэчы яна даволі агрэсіўна. На жаль, яна ўвесь гэты час хадзіла вельмі далёка ад гэтага самага. Кідае рэчы ва ўсе бакі. Я скажу, што гэта полтергейст. Можна пабачыць па кроках, вось калі яна ідзе, і адразу ад яе чуйна адкідваюцца розныя прадметы ў вялікай колькасці. Так, яна скончыла. Усё яшчэ не затушыла там наш аганёк. Рэйс праверыць. Ці варта? Давайте рызыкнем і паспрабуем. Мы там можам схавацца, верагоднасць таго, што нас знайдуць, ёсць. Але я магу стаяць вось тут. Галоўнае зараз
Ага, ну вось так паспрабуем. Можа пашанцуе і мы перажывем гэтае ўсё. Чакаем новага палявання. Спадзяемся, што яна нас пабачыць. Яна там ходзіць не ў вельмі ўдалым месцы і яна можа проста нас не заўважыць за ўсё сваё паляванне. А вось і яна. Прывіт, я тут. Алло, паслухай мяне. Хоць сюды. Ты чуеш мяне? Мы занадта далёка. Занадта далёка. Я не магу далёка адысці, на жаль. Бо удалае месца можна схавацца ў гэтым за шафай вось там. Плюс-мінус. Гэта не гарантуе нашай бяспекі, але верагоднасць выжыць вышэй, чым звычайна. Прывіт, я тут. Прывіт. Алло. Не чую. Добра. Стаім, чакаем проста удачы нашай. Блин, з тым, як яна ўсё раскідвае, я літаральна амаль 100% упэўнены, што гэта полтергейст. Чакаем далей. Оп, наступнае паляванне. О, як далёка. Тым як далёка яна перасоўца, мне падаецца, яна змяняе сабе пакой свой. Вось, зноў яна там. Прывіт, алло. Я тут. Прывіт. Hello. Алло. Падыдзі, калі ласка, сюды. Ты далёка ходзіш. Выйдзі вось сюды, за шафу. Калі ласка. Ну падыдзі. Я не шмат пытаю. Калі ласка. Я тут. Падыдзі. Калі ласка, я тут. Яна мяне альбо знайдзе, альбо не. Тут як пашанцую. Адно я забыўся. Так, яна затушыла нашу свечку. Я памыліўся, мне трэба было фотку ж ўзяць усё яшчэ. Я забыўся на яе. Яна скончыла. Мне свечка патрэбна. О, не свечка, божа, фото. Паспрабуем зараз зрабіць фото. І гэта будзе наш апошні квест. Калі нам пашанцавала, то і гэта ўсё ж такі полтергейст, то мы зрабілі выпрабаванне. Але верагоднасць гэта, ну, пакуль не разлічваем. Каб мне настолькі пашанцавала на другую спробу сёння, гэта занадта. Можна яшчэ сядзець і грындзіць. Ну, па тыпу, просто перазапускаеш мапы і спадзяешся, што табе прывід трапіць блізка да твайго месца. Ну, то бок блізка да пачатку, каб вам далёка трэба не было ісці, як зараз мне прыходзіцца туды-сюды ганяць. Зараз так прыкрыем. Менш шансаў, што нас заўважылі. То бок вы бярэце, просто перазапускаеце мапу да таго моманта, калі вам не трапіць лёгкі прывід, якога вы вызначаеце адразу. Мне пакуль трапляюць тыя, якія, ну, папярэдняй горы ўвогуле немагчыма было вызначыць, але я палічыў, што гэта полтергейст толькі за адной падзеі. Зараз яна раскідвае ўсё то, што да яе набліжаецца, і гэта высокая верагоднасць, што гэта полтергейст. Але ўсё яшчэ няма гарантыі ніякай. Нагадаю, у мяне няма аніякіх улік. Аніякія уся гэтая правая частка, яна бескарысная. Яна патрэбна мне для вызначэння прывідоў. Тыпа прывіда. Так. За камерай. Мне патрэбна новая кадзіла. Мне патрэбна новая камера. Бо да таго пакою я ўжо не пайду. Я скарыстаюся, буду карыстацца вось тым пакоем, якім я зараз хаваўся. Якія мы хуткія, а? Яшчэ тыдзень і мы прыйдзем туды.
Пам'ятається хуткость. А, ось вона. Яна йде во всю хуткость сюди. Я мертвый. Это капзда. И она пришла до меня. Вітаю, Берлінер. Гэта гульня толькі кааператыўная? Не. Яна можа быць і на аднаго чалавека. 0-2, так. На жаль, нам не пашанцавала, яна прыйшла літаральна там, дзе я быў. Это быў Абакі, якога вызначыць мы не маглі. Яна не толькі можа гуляць у сінглплеер, дык яшчэ ёсць справа ў тым, што выпрабаванне, якое зараз раблю, можна зрабіць толькі ў сінглплееры. То бок сябрамі вы яе ніяк не спрасціце, а ніяк. Вам патрэбна гэту адзінку ўсё зрабіць. Так, добра, паехалі яшчэ раз. Абакі я бы не вызначыў, проста без шансаў. Так, добра. Паехалі па новай. Нам патрэбна зрабіць фота прывіда, там бярем камеру. Нам патрэбны парабалічны мікрафон, каб увогуле знайсці прывіда, бо інакш мы з нашай хуткасцю зараз вось гэтай максімальнай мы будзем шукаць яго паўгады. Нам спатрэбіцца кадзіла, нам спатрэбіцца трошачкі запалак. Я забыў яшчэ акуляры начнога бачання. Вітаю, Метэйгорый. У нас сёння выпрабаванне апакаліпсіса, якое самае складанае ва ўсёй гульне. Так, ну што, пачнеш паляваць адразу, так? Зноў гэтая халера нейкая. Чаму ты не палюеш? Прывіт. Добра. Паляванне не чакаем. Усё яшчэ не палюю. Опа. Вось она тут і набліжаецца. Не чую. Яна ў правым крыле. Это добра. У правым крыле ёсць месца, дзе можна заставіць прывіда пабегаць, і мы можам перажыць нават паляванне. І зрабіць добрае фота прывіда. Усё яшчэ носіцца там. Праблема. Яна ўнізе. Яна не з намі на адным паверсе. Яна то ў правым крыле, яна ўнізе. Яна пад намі зараз. Бачыце? Зараз яна будзе падымацца з гэтага боку, хутчэй за ўсё. Это праблема. Новы тапонім Арыганааполіс. Арыганааполіс, выбачце. Тапонімы трэба правільна вымаўляць. Так, бярем, чакаем. Паглядзім яшчэ раз, ці пачынае яна ўнізе, ці ўверсе адразу. Бо калі яна пачынае ўнізе. Яна вот не ўпэўнены. Так, я быццам бы ішоў на гэтым паверсе. Так, яна ўзаемадзейнічае на гэтым паверсе. Нам капзда. Літаральна каля мяне. Чуеце? Яна пераварочвае крыжы ў суседнім пакоі. На сцяне. І адчыняе дзверы каля мяне. Удобна. Усё, мне капзда. О, яна зрабіла івент у мяне. Калі яна не адыдзе зараз, то мне капзда. У мяне няма... Так, трэба фота зрабіць. Усё.
думаю, што яна больш разумная за нас, бо хто яшчэ пажадае савацца у поўны прывідаў дом. Гэта быў фантом. У мяне была магчымасць вызначыць фантома, але гэта было бы складана. Мне трэба было бы падчас палявання сачыць, як міргае гэты прывід. Як вы бачылі, складана яго нават убачыць у гэтай сітуацыі, бо мне перашкаджае вельмі, яны панёрфілі вельмі моцна акуляры начныя. І такім чынам мне складаненька вызначыць, як міргае гэты прывід. 0,3. Паехалі яшчэ далей грэндзем. Мне патрэбна, каб мне пашанцавала з прывідам. Мне патрэбна, каб пашанцавала з квестамі. Квесты зараз. Затушыць свечку, зрабіць фота прывіда і скарыстацца. Мне нешта шанцуе з квестамі. Адзінае, што дакладна мне шанцуе, гэта вось квесты. Іх значна прасцей рабіць, чым, есть некаторыя квесты, якія проста немагчыма зрабіць на гэтым выпрабаванні. Проста немагчыма. Так, яшчэ раз, мне свечка спатрэбіцца, але мы можам гэта зрабіць пазней. Фота прывіда нам у любым выпадку патрэбна. Ну і кадзіла для бяспекі. Гэта наша абавязковая зброя. Я так разумею, можна трапіць зданне, якое мы ведаем, як вызначаць, так і не. Так, у нас ёсць гэтая складанасць, звычайная ўвогуле гульня гуляецца. У вас ёсць магчымасць абіраць evidence, улікі. То бок, напрыклад, карыстаючыся рознымі прадметамі, можна вызначыць, што прывід пакідае ультрафіолетавыя сляды дзе-небудзь. Можна знайсці, што ён электрамагнітнае поле пакідае. Можна вызначыць, што ён нам адказвае на радыё. У мяне неўдалая камбінацыя, там якой проста не існуе. Давайте знайду. Вось, напрыклад, прывід можна напісаць у кнігі. Калі гэтыя тры улікі супадаюць, то вы ведаеце, што гэта полтергейст. Без неабходнасці рабіць чаго-небудзь дадатковага. На болей высокіх складанасцях прыбіраюцца улікі. То бок, напрыклад, той же самы полтергейст. Напрыклад, нам трапляе полтергейст, мы не ведаем гэтага. Нам даецца толькі две улікі. І нам трапляюць ультрафіолет і толькі адказ на спірітбокс. То бок ён адказвае скрозь радыё. І у нас на выбар ёсць тры прывіда. Нам трэба па дадатковых яшчэ такіх, скажем так, асабістасцях прывіда вызначыць, што гэта за прывід з гэтых трох. У кожнай з іх ёсць свая асабістасць. І нам патрэбна здагадацца. На яшчэ больш высокая складанасць. У нас будзе толькі адна уліка. Гэта нам будзе давацца спіс вось гэтых прывідаў. І трэба будзе здагадацца з іх. І гэта ўсё яшчэ полтергейст. То бок нам патрэбна здагадацца, што гэта полтергейст толькі па адной уліке. Добра ведаючы кожнага з прывідаў. Але я гуляю на апакаліпсісе. У мяне няма улік. І гэта значыць, што я павінны вызначыць, што гэта за прывід, ведаючы асабістасці кожнага прывіда. Працягваем. Ёсць прывіды, самыя простыя для нас прывіды, якіх можна вызначыць па іх хуткасці. Гэта будуць самыя простыя прывіды. Пакуль ніводнага прывіда з хуткасцю нам не трапіла. У канцы раунда, калі вы пакідаеце мапу альбо з-за таго, што вы памёрлі, альбо з-за таго, што вас забілі, вы можаце паглядзець, які гэта прывід быў насамрэч, нават калі вы адказалі неправільна. Пакуль я не адказаў ні разу. Ну, по тыпу, самая моя высокая складанасць, квесты яшчэ плюс-мінус ідуць яшчэ. Фото прывіда я пакуль не атрымаў ні разу, мне падаецца. Кожны раз, калі мне падаецца, апошні раз я яго зрабіў. Не апошні, а папярэдні дагэтуль. Я атрымаў сабе фото, але мне падаецца, я зрабіў яго перад самай смерцю. Так, прывід палюю. Але дзе ён палюю? Так. Спрабуем. Атрымліваецца, хутчэй за ўсё не ў правым крыле. Хутчэй за ўсё. Пойдзем адразу ў левае крыло. А я нагадваю, для тых, хто яшчэ можа не ведае, на канале на ютубе выйшлі бязглуздзіцы. Зараз я яшчэ спасылачку возьму, дастану яе і закіну вам.
На канале Ютуба выйшлі новыя бязглуздзіцы. Калі вы не паглядзелі, вам цікава, можете іх паглядзець ужо, яны ў агульным доступе. Зараз я вам іх і закіну ў чатку. Ёсць. Калі вам цікава, можете паглядзець. Гэта нарэзка па з лунных дарак. Нашае праходжанне. Самыя бессэнсоўныя моманты, якія можна было там знайсці. А мы пакуль працягваем ходзім у пошуках прывіда. Давай, прывід. Дзе ты? Гэта баншы. Нам пашанцавала. Вы чулі гэты гук? Гэты гук быў асабісты крык баншы. Але я ў самай халеры небяспецы. Таму што баншы любіць хадзіць за адной цэлью. Калі вы гуляеце ў мультиплееры, яна будзе ігнараваць усіх гульцоў і будзе проста пужаць і спрабаваць забіць толькі аднаго персонажа, ігнаруючы ўсіх астатніх. Мне трэба зараз хуценька вяртацца да ўвахода, узяць з сабой крыж, сядзець каля ўвахода і падрыхтавацца для яе прахода. Какие там квесты у нас засталіся? Фота. Оп, паляванне. Яна не навокал, гэта добра. Адзінае, што у нас добра, гэта мы зараз ведаем, што гэта банш. Гэта пазітыўны момант. Негатыўны момант усё астатняе. І тое, што гэта баншы. Дык вось, як банш працуе. Калі вы гуляеце ў мультиплееры, то яна бярэ сабе цэль нейкую, за якой яна будзе паляваць. Усе астатнія гульцы насамрэч у гэты момант у бяспецы. Вы можете рабіць што заўгодна, яна вас будзе ігнараваць і не заб'е. Вы можете нават скрозь яе праходзіць, гэта бяспечна. Вось гэта я не памятаю, яны мянялі гэта пару разоў, я зараз не ўпэўнены, у якім стане гэта зараз, але яна праігноруе ўсіх, то бок калі будзе стаяць 4 чалавекі у розных кутах пакою, яна пойдзе толькі за адным. Калі яна заб'е гэтую цэль, толькі тады яна будзе абярэ сабе новую цэль і будзе ганяцца за ёй. Усе астатнія ў бяспецы ў гэты момант. На працягу пакуль цэль жыва, усе астатнія ў парадку. І вось. Цэль жа таксама яна арыентуецца толькі на яе і тэлепартуецца да гэтай цэлі час ад часу. То бок яна будзе спрабаваць дабрацца да гэтай цэлі нават па-за межамі палявання свайго. Зараз мы спрабуем. З-за таго, што я гуляю адзін, банша вызначыць магчыма толькі праз мікрафон. І нам зараз пашанцавала літаральна з гукам яе. Так, нам патрэбна стратэгія зараз. Нам вядома, што гэта баншы. Нам патрэбна зрабіць... так. Можна пакінуць пакуль камеру. Можна было кінуць там унутры. Нам спатрэбіцца крыж. Нам спатрэбіцца... Так, у мяне іх 2, не? Так, у мяне іх 2. Мне столькі не патрэбна. Ласка, вяртай 1. Нам спатрэбіцца... Так, ліхтар нам спатрэбіцца, вось. Правильно же нам для квеста потребно? Так, нам спотребуется ліхтар. Есть вариант. Крыжи я возьму, ліхтар я брать не буду. Ну, не, возьму. Как 2 раза не бегать. Так. Валерик увидел, что отбудется. Я замест того, каб ісці до того места, где она находится, я пойду ў царкву и буду сидеть у царкве с крыжом. Ну, пакіну яго хутчэй за ўсё ў царкве і там буду. Жыць неяк лёгка, калі толькі па гуку вызначыць можна. Яна, справа ў тым, што ў цябе ёсць цэлы спіс іншых прывідаў, і табе патрэбны гук, які яна робіць адзін раз, 30% шанс, што яна яго зробіць. То бок яна даволі просты прывід. Яе небяспечнасць у тым, што яна зараз будзе ганяцца за мною. Мне патрэбна наадварот нейкая дыстанцыя з ёй, каб я мог спакойна зрабіць пабег ад яе. Каб я мог збегчы просто. І не памерці. Бо яна будзе спрабаваць... зараз гэтага яшчэ не адбылося, але яна павінна быць тусіць каля мяне бясконца. Гэта звычайная паводзіна. Так, я пакладу крышу сюды. Мая хованка будзе вось тут. Калі яна яшчэ працуе, я не ўпэўнены. Вось тут. Садзішся, і ёсць верагоднасць, што цябе не заўважаць. Ёсць верагоднасць. Але гарантыі няма. І чаму гэта месца я абраў? Таму што
Гэта тое месца, дзе шмат яшчэ свечак, акрамя вось гэтай. І гэта таксама залічыцца ў квест. Блять. Ой-ой-ой, яна тут. Яна тут, яна тут. Яна каля ўвахода. Чуеце? Яна скончыла. А не? Раптам пытанне, што за пытанне? Калі ласка, у мяне ж няма ніякага. Все? Давайте я крыш з сабой буду насіць. Яна пачала сваё паляванне там, дзе я праходзіў. Вось у гэтым моя праблема. То бок, яна там, дзе я. Чаму вялікія студыі не могуць рабіць такія праекты кшталту Phasma ці Little Company? Яны робяць. Проста яны нікому не патрэбны. Зараз трохі типу раптам пытанняў, а зараз будзе раптам адказ. Якая справа? Яны-то робяць. Просто звычайна гэта значыць, што яны ўкладваюць значна больш вялікія бюджэты ў гэта. А гэта значыць, што яны па якасці, па тыпу, яны могуць быць лепей па якасці. Але мелкіх падобных праектаў вы проста не заўважаеце. То бок мелкія інды-распрацоўшчыкі ў адзін твар робяць шматлікія праекты, якіх тонны, бясконцая колькасць, якую пра якія вы не пачуеце. Вы чуеце, гэта па тыпу памылку выжыўшага. Таго, хто вы атрымліваеце толькі веды аб тых гульнях, якія сталі папулярнымі і вядомымі у сваіх колах. І вы прапускаеце ўсе тыя мільёны смецця, якое не ўлічваецца. Вялікія же студыі, іх колькасць абмежаваная. Яны робяць падобныя праекты, але ім прасцей ужо набываць нейкіх інды-распрацоўшчыкаў, якія робяць удалыя мелкія праекты свае. Вось. Калі вялікая студыя спрабуе ў паўтарэнне формулы нейкай іншай гульні, то звычайна мы атрымліваем проста капіраванне. Ну, то бок, яны не гатовы на жорсткія эксперыменты нейкія, і таму што мелкія распрацоўшчыкі пачынаюць распрацоўку і загінаюць проста ў гэтым бясконцам працэсе. І вялікія же студыі ідуць больш асцярожна, потому што ўжо вядома. І таму яны проста робяць копіі таго, што ўжо ёсць. Яны робяць копіі сваіх батл-раяляў, а яны робяць копіі іншых праектаў. Гэта самае, напрыклад, PUBG, PlayerUnknown Battleground, то бок увогуле раялі ўсе, яны з'явіліся як мод для DayZ. Першы. Так што, каб вы разумелі, ну, па тыпу ўсяго гэта эксперыментуецца невялічкай групкамі людзей, якія гатовы марнаваць свой час і хутчэй за ўсё праваліцца. Вось. Так. Нам патрэбна фота. Зараз мы не зможам у нас ёсць гэта самае фота. Фотокамера. Нам не патрэбна... У нас ёсць... ну так, атрымліваецца. У нас амаль усё гатова. Нам зараз галоўнае перажыць. Нам трэба зрабіць фотапрывід, да? Нам трэба адпудзіць яго. Адпудзіць калі? Проста там, дзе прывід недалёка знаходзіцца. Добра. І выжыць. Зараз самае складанае ў нашым выпадку гэта выжыць. Верагоднасць нашага выжывання вельмі нізкая. І калі я зайду ў пакой, яна будзе хутчэй за ўсё бліжэй, а ў мяне ёсць вольны слот яшчэ. Так, я возьму крыж з сабой яшчэ адзін. Трэба знайсці нейкае бяспечнае месца, у якое верагоднасць таго, што яна зайдзе, проста не вельмі высокая. Я возьму яшчэ адзін крыж. Адзін каля ўвахода, другі будзе ў мяне ў руцэ. Давай, хутчэй. Як бы так злавіць? Ну і наконт праекта. Кодавая база фазмафобіі — гэта ад. Распрацоўшчыкі бясконца ламаюць самі сабе гульню. Гэта, па тыпу паказчык іх не такой, што суперсвядомасці. Гэта людзі, якія ў іх ёсць ідэя, але няма ідэі, як яе зрабіць. Каб вы разумелі. Так. Ужо паведамленне гэта ў чаце трэба аднавіць. Так. Я схаваюся ў гэтым пакоі.
Мы не ведаем, адкуль прыйдзе прывід, это праблема. Але ён можа прыйсці адкуль заўгодна. Мы дакладна ведаем, што ён не прыйдзе адсюль. Яна можа быць дзе заўгодна, літаральна. Опа. Яна ўзаемадзейнічала з чымсьці. Мне падаецца, яна кідае прадметы вось там. Давай, пачынай паляванне. Давай. Спалілі нам гэты самы крыж. Яна літаральна на нас толькі што паспрабавала паляваць. Каля нас. На фростпанк 10 тысяч на фростпанк. Дзякуй вялікі, Аргана. Это было близко. Я напружені. Так, температура упала навокал. Докладно тут поблизу. Бачите? Дыхать холодом почали. Паром. Полювання все ще не починає. Так. Температура от гэтага і залежить. Блять. Фак. Яна літаральна пачала за межамі крыжа. То бок вось гэтае месца, дзе яна пачала, гэта можа паўметра, можа сантыметраў 20 ад таго месца, дзе павінна быць вось наш крыж у тым пакою і павінна дыстанцыя даставаць, але яна літаральна выйшла за мяжу гэтага крыжа і пачала паляванне. Ну, гэта была банші. Адзінае, што ў нас атрымалася. Добра, працягваем грындзіць. Не пашанцавала. Не вельмі ўдалае месца, таму што з гэта скрыжавання адкуль можа прыйсці прывід. І з-за таго, што гэта банші. Я говорю, банші, ну, з ёй праблема. Яна заўсёды там, дзе я. Я не магу стаць у бяспечнае месца, падрыхтавацца і злавіць яе на чымсьці. Я яе спыніў, мяне кадзіла, якое я выкарыстаў, яно спыняе прывіда зусім. Прывід у гэты момант нічога не бачыць. Ён не разумее, дзе ён знаходзіцца. Але, ну, то бок, па тыпу, як толькі скончваецца дзеянне кадзіла, ён адразу забывае, дзе мы. І ён спыняецца на некаторы момант. То бок, яна стаяла вось на месцы, і гэта мяне ратавала. Гэта таксама мне не дапамагала, таму што, можа быць, калі б кадзіла было больш нізкага ўзроўня, то, можа быць, гэта было больш карысна. Тады яна бы на сваёй вялікай хуткасці збегла бы куды-небудзь невядома куды. В нашым выпадку гэта не спрацавала. Так. Добра. Але ж таксама яшчэ у данша на гэтай складанасці гэта асноўнае. Тым больш, што гэта па тыпу выпрабавання на адзін раз. Ну, ты яго робіш і потым забываеш. Я ўсё яго для нота мне было яго пагрындзіць. Так, нам не хапае кадзіла. У нас ёсць яшчэ адзін слот, які хутчэй за ўсё уйдзе на парабалічны мікрафон. Нам трэба зноў затушыць. Ага. Нам трэба, каб прывіда знайшлі праз сэнсар руху. Сэнсар руху будзе складана паставіць і заставіць прывіда прайсці скрозь яго. Таму я прапаную проста перазапусціць. Без розніцы, што за яно. Просто пачнем яшчэ раз. Бо з такім квестам... Не, ну яго нафіг. У першы раз прыйшлося перазапусціць. Што яшчэ ў нас? Зноў жа, з тым жа... Добра, перазапускаем. Я не буду рабіць гэты квест, ён складаны будзе. Ну, яго можна зрабіць, ён магчымы. Проста што... Тут як бы... Нават калі нам пашанцуе з прывідам, это будзе ўсё роўна праблемна. Вось зараз пайшлі такія рэчы, якія складана зрабіць зусім. Напрыклад,
Трэба вызначыць актыўнасць прывіда з чытачом электрамагнітнага поля. Гэта амаль немагчымы варыянт. Ну, таксама. Гэта тое, што мы рабіць таксама не будзем. Працягваем крыдзіць. Нам патрэбны плюс-мінус удалыя квесты. Дагэтуль нам шанцавала, усе квесты былі ўдалыя. Што ў нас? Ghost Event. Ну, мы один раз уже подписывались на такие. Ну, давайте... Блин, падзея, эвент, яно як пашасціць. Оно можа не атрымацца. Давайте лепей просто атрымаем сабе ўдалыя квесты, за якімі хоць штосьці можна зрабіць. Так. На Baldur's Gate 3 адпраўляецца 10 тысяч. Ні халеры сабе. Дзякуй вялікі. Так, вось гэта можна рабіць. Паспрабуем. І яшчэ адна рэч, якая заўважыў. Зараз, хутчэй за ўсё, якасць стрыму павінна была падвысіцца. Я сёння трошкі пашаманіў з магчымасцямі свайго інтэрнэту і увогуле OBS-а. Як апынулася, у мяне стаяла даволі нізкая якасць. Ну, такая. Я вырашыў паспрабаваць, ці атрымаецца ў мяне больш высокая. Зараз, можа, нешта пагоршылася, можа, нешта палепшылася. Ці я дапрайшоў? Не, я не дапрайшоў. Усё яшчэ. Мне, я скажем так, ну, па-перше, там з'явілася шмат спраў, чым заняцца, і адклалася. Плюс, я скажу, вельмі складана гуляць у Baldur's Gate, калі самая гарачыня. Я не ведаю, гэта выпрабаванне тое яшчэ. Так, у нас ёсць з сабой усё, што базава нам патрэбна. Пайшлі ўнутр. Вось. І яшчэ такая штука. Мы праходзім з жонкай, і у выпадку, ну, такім выпадку мы сидзім за адным кампом і разам праходзім. Вось. Мы дабраліся да трэцяга акту, я буду максімальна без спойлераў, але, ну, Baldur's Gate бачна на гарызонце, так? І у гульне з'яўляецца пэўны момант у гульне, калі з'яўляецца шмат варыяцый таго, што вы можете рабіць. Так шмат, што мяне гэта забівае. Ну, па тыпу, у мяне да халеры, з-за таго, што сесія у нас бывае адзін раз у некалькі тыдняў, за гарачыні, за яшчэ праблем, за працы. Вось, і пакуль мы дабіраемся да гульні, атрымліваецца, праходзіць некалькі тыдняў. І мы, па-першае, складана ўзгадаць увогуле, што было. А па-другое, мы заходзім і на сесію на пару гадзін толькі. У нас выбар, чаго рабіць, такі аграменны, што ён збівае. Ён ускладняе, ну, калі б была гульня па тыпу Mass Effect, то у вас літаральна ёсць, ну, там пара рэчаў, якія рабіць у гэты момант, просто працягвайце рабіць лінейна. Трэці акт Baldur's Gate гэта, ну, параўнанне з першым і другім асабістасці. Гэта бясконцая колькасць квестаў і таго, што можна рабіць. Ну, вось так. І гэта не адкрыты сусвет. Так. Я нават скажу, ну, па тыпу, з-за таго, што я сам займаюся, ну, веду гульні па ДНД, я столькі варыянтаў, чаго рабіць сваім гульцам, звычайна не даю. Звычайна ёсць 3-4 квесты максімум, гэта да халеры. Звычайна ёсць адзін, і ёсць нейкія рэчы, якія могуць прывесці да яшчэ чагосьці. І ёсць у кожнага свой квест, скажем так, асабісты. Ну, гэта увогуле максімум. Так, прывіда нідзе няма, я не палюю. Привіт. Ідзе. Tactical Breach Wizards. Я такое нават не ведаю. Цікаво, окей. Я не раблю ДНД, я вожу групы ДНД. Не апошнія, на жаль, не апошнія 2-3 месяцы, бо ж працы я не просто так говорю, што у мяне працы да халеры, у мяне нічога зараз няма, акрамя працы і СРМО у праектах. Вельмі складненька. Так, прывіт не ў гэтым крыле нават. Калі ў гэтым крыле, то ў мяне капзда, таму што я выйшаў як прыдурак. Ага, тактычныя чарункі. Ну вось, каб вы разумелі, наколькі я яшчэ не ведаю, што адбываецца, і наколькі я заняты. Я не гляджу ніякія відосы. Увогуле. Я адарваны ад сусвета зараз, я вось... Вы мой контакт со знешнім сусветом атрымліваецца. Так.
Так, прывід можа быць. Давайте пойдзем адразу ў левае крыло, бо у заднюю там цэнтральную частку далёка хадзіць і незручна. Некрахілер? Добра, зацэнім, без праблем. Наконт Baldur's Gate ёсць варыянт. Ну, ёсць варыянты ўвогуле, як яго арганізаваць, стрым па яму. Можна адразу, у мяне была ідэя Хонара, у мяне ёсць ідэя, можна альбо галасаванне чата інтэграцыю, альбо без яе. І альтэрнатыва вашаму галасаванню гэта вырашаць падзеі кідкамі кубікаў. Літаральна ўсе падзеі. Ну, акрамя па тыпу дыялогу проста даведацца, што рабіць. Ну, там, дзе замест таго, каб я кінуў вам галасаванне, і вы вырашалі, што рабіць. Дзе прывід? Замест гэтага я кідаю кубікі свае. Ну, можа, нешта наладу нейкую зрабіць, каб можна было і кідаць паверх стрыма, каб вы бачылі яшчэ мае кідкі кубікаў. І ўсё было справядліва. І мы ішлі па тых варыянтах, па якіх толькі там выпадаюць. Потым можна забрацца ў вельмі цікавыя, мне падаецца, нейкія варыянты, альбо вельмі хутка скончыцца. У асабістасці на Хонары. Ось. І, ну, калі можна, магчыма, не Хонар, а проста рэжым па тыпу ніжэй за адным захаваннем, каб нашы рашэнні захоўваліся на зусім, ну, па тыпу у нас не было варыянта за сейвскаміць. Ось гэта было бы таксама безгранічнае праходжанне. Гэта па пажаданнях. Ну, па тыпу, я магу зладзіць любое. У мяне ёсць варыянт таго, што я хацеў бы паспрабаваць у гульне, які я так і не паспрабаваў. Для Хонара, хутчэй за ўсё, у нас патрэбіцца трошкі мінмаксіць, што я не вельмі люблю ў ДНД, таму што яна не збалансаваная гульня, яна не аб гэтым. Вось. Але ж усё ж такі. Калі ўжо так шчыра гаварыць, у мяне была нават ідэя зладзіць некалькі відосаў на тэму новых кніг па ДНД. Зараз для тых, хто не ведае. У ДНД зараз адбываецца яшчэ адна такая рэч. Пачынаючы з наступнага месяца пачынаюць выходзіць новыя кнігі, новыя выданні ДНД. Яно не вельмі адрозніцца ад бягучага, яно так па тыпу як пашырэнне, хутчэй, іх і ўдакладненне правілаў, але гэта вялікая рэч у камьюніці. І даволі спорная, спрэчная. Людзі, ну, розныя людзі да гэтага па-рознаму ставяцца. Вось. Дзе прывід? Я хаджу тут. Уявіце сабе, калі гэта насамрэч дом без прывідаў. Складанасць рэалізм. Прывідаў проста няма. Толькі дзверы час ад часу зачыняюцца. Трэба лекцыя. У мяне ўвогуле, падаецца, трэба завесці фармат стрымоў лекцыя. Давай, чыняйся, пусці мяне. Метаігорыі, гэта не для ўсіх. Ну, па тыпу, гэта хобі не для ўсіх. І справа не толькі адыгрыванне ралей. Там, ну, у гульне ёсць шмат слаёў. І скажам так, калі шчыра, трэба рабіць, калі гульню рыхтуеш, любыя майстары, калі рыхтую гульню, ён рыхтую гульню не па тыпу ёсць, скажам так, тое, што ты бачыў, гэта гульні падрыхтаваныя для тых людзей, якія гатовы гэта слухаць. Проста для цябе яшчэ не рыхтавалі гульні. Мне падаецца, проста трэба зразумець, што табе, якая фантазія табе падабаецца. У прынцыпе, якая любая фантазія. Фантазія палявання на прывідаў. Фантазія, не ведаю, Counter-Strike, я не ведаю, ну, па тыпу... І калі ты гуляеш у гульні, то значыць, што табе падабаецца фантазія чагосьці. Гэта 100%, я табе гавару. Пытанне таго, што ДНД, гэта хутчэй сімулятар, па тыпу на аснова, на якой можна пабудаваць любую гісторыю. І калі знайсці тое, што табе падабаецца як фантазія, ну, як ідэя, то ты знойдзеш па тыпу, і ты зможаш знайсці групу такіх жа, як ты, то ты будзеш атрымліваць асалоду ад гульні. Інакш, некаторыя асалоду ад гульні ад ДНД атрымліваюць у тым, каб адыгрываць роль. Некаторыя атрымліваюць ад таго, каб ад бойкі. Некаторыя атрымліваюць ад нейкія асабістасці сусвета альбо ведаў пра яго. Таму, як ты бачыш, гэта не кожнае ДНД, кожны стол ДНД адрозніваецца ад іншага. Яны не падобны адзін на другі. Не, у іх ёсць агульныя рысы, але, магчыма, твая, ну, проста, скажем так,
Не знайшлося стола для цябе. Ось. Так, прывід. Ведаеце, гэта будзе адзін з тых прывідаў, які раптоўна з'яўляецца і проста забівае мяне. І ўсё, і канец гісторыі. Прывід. Я не разумею, дзе ён. Я ўжо абышоў амаль усю тэрыторыю. З паблічным мікрафонам я павінен быў знайсці яго ўжо. Таму што я абышоў усе пакоі, якіх ён можа быць. Кухня. Мы зараз у самай дальняй частцы, ну, тыпу, у сярэдняй дальняй частцы. Мы прайшлі ў правае крыло, мы прайшлі ў левае крыло. Мы былі падчас палявання і ў тым другім крыле, і нічога не заўважылі. Альбо прывід у самым дальнім канцы якога з крылоў. У самым дальнім канцы. Давайте паглядзім, ці палюю зараз прывід, ці не. Не палюю. Добра, працягваем хадзіць. Усё, яшчэ няма. Усё яшчэ не халеры. Привіт. Давайте вяртаемся ў правае крыло. Самае, што мне не падабаецца ў гэтым выпрабаванні, гэта наша хуткасць. Чакаем палявання. Бо я не ведаю ўвогуле, як яго знайсці зараз. Ну. Ну. Што з гэтым правідам не так? Рэальна адчуванне, што яго проста не існуе. Прывід. Ты куды падзеўся? Ён усё яшчэ не палюе. А для тых, хто не ведае, што я раблю зараз. О, пачаў. Зараз ідзем у самую дальнюю частку гэтага крыла. Слухаем. Дакладна, гэта будзе вось той прывід, якога шукаеш паўгадзіны, і потым ён цябе імгненна забівае. Усё яшчэ. Не, мы павінны зараз былі б ўжо адчуць яго, калі ён на гэтым крыле было. Так, 100%. Я прапаную перазапусціць. Таму што гэта халера нейкая. Не, давайте перезапускаць, бо яго я просто не ведаю, дзе ён. Мы зараз яго яшчэ будзем паўгадзіны шукаць. Так. Квест, які мы не зробім. Працягваем грынд. Ну, схаваўся, блин, баіцца нас. О, вось гэта нармальныя квесты, яшчэ плюс-мінус. Квесты я бяру просто ўжо, каб нам пашчасціла з квестамі. Як я магу паглядзець зараз, ну, з нашых забегаў? Хутчэй за ўсё праблема будзе вызначыць самого прывіда. А калі яшчэ і квест складаны, то, ну, гэта ўвогуле ператвараецца ў такую... Ну, квесты яшчэ плюс-мінус мы робім. Тут бы яшчэ прывіда знайсці і вызначыць. Не трэба сабе проста гульню ускладняць. Гэта і так складанае выпрабаванне і без таго.
Зноў прывід. Зараз мы пайшлі ў правае крыло. Падзеемся на паляванне. Сумневы ў мяне, што прывід тут, ну, ў гэтым крыле. Вялікія сумневы. Оп, паляванне ёсць. Привет. Усё яшчэ няма, не чуем. Хутчэй за ўсё, ён не ў гэтым крыле. Пройдзем яшчэ далей, каб упэўніцца. Бо я не жадаю вяртацца ў гэтае крыло яшчэ раз, як у папярэдняй атрымалася. Ну так, яго тут няма. Калі бы ўжо з'явіўся. Гэтыя гукі проста эмбіент самого будынка. Это ўсё не тое. Ідзем назад. Зноў спрабуем вось гэтае правае крыло, пойдзем зараз у левае. Эх. Нам бы трошки, просто трошки хуткасці бы. Правяраць нават будынак, это, ну, капзда. Каб вы разумелі, у мяне зараз не зроблена ў гэтай гульне 4 выпрабаванні, мне падаецца, 5 выпрабаванняў. Адно з іх, гэта 3 выпрабаванні адразу, гэта Апокаліпсіс Challenge. То бок 3 з 5 гэта ўжо, вось, калі мы яго зараз зробім, залатое выпрабаванне Апокаліпсіса, гэта мы ўжо зрабілі. Ну, сэнсу проста рабіць больш нізкія складанасці няма, бо ўсё роўна прыйдзецца грындзіць залатыя. Правильно? Таму якая розніца? О, палюе. А дзе палюеш? О, ось прывід. Добра, ён у левым крыле. Мне падаецца, он трошки хутчэй, чым звычайна. Давайте-ка я праверу, як гучыць ён ну, павінен гучаць. Так, ён хутчэй. Ён хутчэй, чым звычайна. Так, наши варианты. Блин, яго паслухаць даўжэй. Падаецца, он скончыў. Не, яшчэ не. Ёсць. Зараз схаваемся ў пакоі вось у гэтым першым. А, тут есть. Оп. Чакайце-ка. Это быў гук дзвярэй, якую я толькі што прайшоў. Ён тут каля мяне. Всё дрэнна. Яшчэ не палюю. Чакаем палявання. Але ён будзе паляваць з гэтага пакою, мне дакладна кранты. А вось ён. Это дакладна павялічаная хуткасць. Так, давайте-ка я скарыстаюся таймером. У нас атрымліваецца. Гэта у нас можа быць з хуткіх у нас. Гэта не Діо. Гэта можа быць Тэй. Гэта можа быць Морой. Мы вызначылі ўжо гэта. Гэта не Ревенант. Гэта не... увогуле зараз выключаем усіх, хто павольная. Звычайна нашыя прывіты. Гэта не Райджу. Гэта можа быць Ханту. Так, гэта ўсе варыянты у нас адмяняюцца.
Блізнючкі альбо мімікі яшчэ застаюцца. У нас у выніку вось гэта нашыя хуткія прывіды, якія могуць быць, ну, прывіды з незвычайнай хуткасцю і з хуткасцю вышэй, чым звычайная. Так. Якая справа? Зараз пройдземся па кожнаму з іх, і праблема таго, як складана іх вызначыць нам будзе. Эй, гэты прывід, калі ён з'яўляецца на мапе, ён малады, ну, па тыпу, яго ёсць узрост. Окей. У гэтага прывіда ёсць яго ўзрост, за якім ён, ну, па тыпу, нараджаецца на мапе. Яго ўзрост падае з кожнай секундай, пакуль мы, ну, не секундай, там, кожны прамежак часу, а чым даўжэй мы знаходзімся ў адным пакоі з ім. То бок, чым даўжэй мы каля яго бавім час, тым павольней ён становіцца, і тым больш старым ён становіцца. Чаму пра старасць? І ўвогуле можна было бы сказаць, што проста ён па тыпу, ну, проста запаволіваецца, правильно? У гульне ёсць магчымасць спытаць у прывіда, якога ён узроста. І ён вам адкажа. І гэта варыянт для Сэй узрост будзе змяняцца. Ва ўсіх астатніх прывідаў будзе заўсёды заставацца адзін і той жа ўзрост. Вось. Сэй у нас у выніку. Мы не можам праверыць, ці Сэй гэта ці не. Такой магчымасці у нас проста няма. Анту. Так. Зараз уважліва слухаем за прывідам. Увесь час будем. Так, падыдзем бліжэй, я жадаю чуць Ханту ўсё паляванне, калі гэта Ханту. Ханту прывід, які прывід холада. Ён вельмі асцюжае тэрыторыю навокал сябе, і ён таксама хутчэй у тых месцах, дзе холадна. То бок, чым больш цёплае месца, тым больш ён павольны. Ага, ён ад нас вось на гэтай дыстанцыі. Гэта не райджу, таму што, ну, зараз мы да гэтага вяртаемся яшчэ. Так, там нейкая актыўнасць ёсць, ось прыкладна на гэтай дыстанцыі мы тут у бяспецы будзем. У любом выпадку, калі прывід проста прыйдзе па нашу душу, мы тут нічога не зробім, таму кажуцца, правильно? Так, Анту будзе ахалоджваць пакоі, дзе ён будзе знаходзіцца, і будзе больш павольным там, дзе больш цёпла. Зараз на мапе паўсюль даволі холодна. Але з-за таго, што яго ёсць свой пакой, якім ён бавіць большую частку свайго часу, вось зараз, напрыклад, ён там знаходзіцца, гэта значыць, што ён там і будзе сядзець. Вось зараз мы яго чуем нават. Вось, у гэтым пакоі ён апусціць тэмпературу ніжэй. То бок, калі ён будзе пачынаць зараз паляванне, ён будзе ў гэтым пакою насіцца значна хутчэй. І гэта нам карысна. Толькі што яшчэ? Ну там гэта ўжо не важна, мы ведаем, што ён больш хуткі. Зараз па гуку мы маглі кое-што яшчэ вызначыць аднаго правіда. Так, перасоўваю прадметы. Так, гэта хутчэй не Ханту, але трэба паслухаць паляванне. Блізнюкі. Блізнюкі гэта два прывіда. Адзін з прывідаў з'яўляецца больш хуткім братам, альбо сястрычкай, які носяцца трошкі хутчэй, на 10% прыкладна. Гэта складана заўважыць, але гэта магчыма. Пры такой розніцы зараз у нас усе прывід прынцыпе ў 1,5 разы хутчэй, чым звычайна, розніца яшчэ трошкі падвышаецца. Але, ну, можна пачуць. На кожнае паляванне абіраецца рандомны брат. Это можа быць як старэйшы, так і малодшы. Малодшы, ну, старэйшы, малодшы без розніцы, насамрэч. Карцей, адзін з іх больш хуткі, другі больш павольны. І яны таксама могуць узаемадзейнічаць з прадметамі на высокай дыстанцыі, бо адзін з братоў сядзіць у пакоі заўсёды, ну, блізка каля пакою, а другі можа быць знаходзіцца вельмі далёка, там 20-30 метраў. То бок у маім пакоі, напрыклад, ён можа рабіць взаемадзеянне. І падчас палявання ён можа пачаць паляваць з любой кропкі. Напрыклад, ён можа пачаць з кропкі як са свайго пакою, дык і з вельмі далёкай, то бок, ну, на вялікай дыстанцыі. Але тут як трапіць, у залежнасці таго, хто з братоў пачне паляванне. Ну давай. Дзе твоё паляванне? Усё яшчэ там балуецца з вадою.
Вось. Мы можам заўважыць, калі мы заўважым змену ў хуткасці, то бок калі прывід паміж паляваннямі зменіць сваю хуткасць, адно паляванне ў яго будзе хуткае, а потым павольнае раптоўна, гэта будзе блізнюкі. Вось. Хуценька. Хуткасць не змянілася, калі пакінуў пакой. Нават калі спусціўся ўніз. Ну, в прынцыпе, гэта паказнік. Галоўна, каб нас не знайшоў. Бо калі нас знайдзе, ну, нас нічога не выратуе. Так, добра. Гэта не ханту, хутчэй за ўсё. Далей пойдзем па астатнім. Так, зараз ён пад намі. Блізка, але пад намі. Так, гэта дакладна не будзе ханту. Далей ідуць у нас. Ідзе мімік. Мімік можа імітаваць любога прывіда. Любога прывіда. Кожныя 2 хвіліны ён спрабуе змяніць сваё таго, пад каго ён мімікрыруе. Якая мая праблема? Ну, як яго вызначыць? Насамрэч даволі проста на гэтай складанасці. Мы міміка можам вызначыць тым, што ён зменіць свой стыль палявання. То бок, напрыклад, зараз ён хуткі, а потым ён стане рэзка зменіць сваё паляванне на нармальную хуткасць. Вось, такім чынам у нас атрымліваецца, мы ведаем, што гэта зусім не падобна на папярэдняе, ні на што не падыходзіць, гэта хутчэй за ўсё мімік. Сэй мы вызначыць не можам, мы можам толькі выключыць усіх астатніх. У нас застаецца потым 2 кандыдаты, Морой і Сэй. Абодва будуць складанымі. Морой будзе вельмі хуткім, калі у нас нізкая розум нашага персонажа. Справа ў тым, што розум у нас заўсёды самы нізкі на гэтай складанасці. У нас мінімальны, мы пачынаем з мінімальным. Гэта такая складанасць. Таму атрымліваецца, Сэй мы можам заставіць хадзіць больш павольна, калі мы пабавім час каля яго. А Морой мы вызначыць не можам. Ну, потому ён будзе проста заўсёды хуткім, вось як зараз. І гэта вельмі падобна на Морой, калі шчыра. Альбо Сэй. З-за вялікіх перарываў у паляванні я б сказаў, што больш верагоднасць на Морой, але гарантыя нейкіх няма. Як абазнаць міміка, ён падобны на куфар. Каб гэта так працавала тут, быў бы шчаслівым. Маё меркаванне, што гэта Морой. Пакуль што. Самая высокая моя... Ну, я ставлю на гэта, але гэта адзін з гэтых 4 прывідаў. Нам застаецца, глядзім на квесты. Што у нас па квестах? Парабалічны мікрафон ёсць. Трэба свечку і зрабіць фота прывіда. Не вельмі складана. Давайте паспрабуем пакінуць яму зараз. Паспрабуем зрабіць фота, бо гэта хутчэй за ўсё тое, што нас заб'е. Ну, высокая верагоднасць, што ад гэтага мы і памрэм. Так. Скарыстаемся тым, што прывід, калі прывід будзе на гэтым паверсе і некаторы час яшчэ правядзе ў паляванне, дачакаемся гэтага моманта. Нам, магчыма, спатрэбіцца зараз некалькі паляванняў. Бо дагэтуль мне не шанцавала яшчэ тым, што нават калі паляванне скончылася, у мяне быў такі адзін момант. Не, мне ў асноўным проста не шанцавала з хоць чымсьці. Ну, тыпу, мяне знаходзіў прывід. Вось. Давайте дадзім яму пару паляванняў. Калі мне пашанцуе, ён дзесьці на канцы свайго палявання. Яго паляванне займае дзесьці, ну, амаль хвіліну. Там нешта гэткае, мне падаецца. Я тільки пагляджу, колькі таймеру надзвычайна. Паляванне звычайнае. Гэта... праклятае паляванне гэта хвіліна 20. Ну, гэта доўга. Так, ну, хвіліна 20 атрымліваецца. Гэта будзе самае максімальнае паляванне па часу. І нам патрэбна, каб хаця б 10, 30, 40 секунд ён правёў, не спрабуючы нас знайсці. Ну, ён заўсёды нас спрабуе знайсці, але ён нават не мае ніякага ўяўлення, дзе мы. Зараз ён да нас ідзе, так? Так, да нас ідзе. Толькі не прыйдзе сюда.
Пришел далеко. Давайте поспробуем зараз. Привіт. Hello. Привіт. Hello. Ходь сюди. Я тут. Ти чуєш мене? Ходь сюди. Він там унизі зараз. Привіт. Привіт. Я тебе не чую. Будь ласка, подимайся сюди. Привіт. Я зараз, калі што, говорю у чат, у гульне, voice-чат, і ён можа мяне пачуць. Привіт. Алло. Ты меня чуешь? Не падаецца, ён зайшоў. Добра. Працягваем нашыя спробы. Калі мы атрымаем яго фота, і у нас усё будзе, нам застаецца толькі вызнаць, ну, у нас будзе шанец 50 на 50, это можа быць моры, гэта можа быць цей. Хацелася б нейкае удакладненне па тыпу запаволіць цей паспрабаваць. Пакуль гэта хутчэй, мне падаецца, чым блізнюкі, але я магу памыляцца. І рэзкіх змен я не чуў пакуль. Я спадзяюся, зараз мяне можа блытаць. Ну так, гэта дакладна хутчэй, чым папярэднія прывіды. Гэта павінен быць адзін з хуткіх прывідаў. Так, он там унізе. Зараз он падымаецца наверх. Можа мне пайсці зараз яго сустрэць? Давайте. Привіт, алло, я тут. Ходь сюди. Давай познаёмимся. Привіт. Подойди-ка до мене, калі ласка. Привіт. Hello. Ти тут? Калі ласачка. Трошки уваги. Будь ласка, прийди до мене. Мені тут сумно і соромно. Один тут стою. Привіт. Hello. О, зауважив він мене. Эй, у сенсі? Ён літаральна праігнараваў мою кадзіла. Я запаліў кадзіла, ён яго просто праігнараваў. Яно нават згарэўшае вось ляжыць. Так, яно ўсё. Прывід атэіст. Это быў Ханту. Нягледзячы на тое, што я думаў, што я вызначыў Ханту, але не. Ну, я думаў, што гэта не... Гэта дакладна была больш высокая хуткасць, але я не пачуў, каб яна паскорылася. То бок, атрымліваецца Ханту, ну, гэта значыць, я зараз для сябе выснову раблю, што навокал настолькі холадна, што Ханту, у прынцыпе, ну, на высокай хуткасці заўсёды перасоўваецца. Блін. Ханту я ну, адклаў гэта як варыянт, бо не было змены ў хуткасці. Ні ў пакою, ні звонку. Але цікава чаму. Таму што я рэальна не заўважыў ніякай розніцы. Гэта цікава. Трэба ведаць тады. Мы ведаем, што Ханту можа паводзіць сябе так. Павінна была быць змена, калі ёсць розніца ў тэмпературы. Справа яшчэ ў тым, што ўся тэрыторыя гэтага ну, увогуле ўся тэрыторыя тут, і мы зараз не можам включыць святло і пачаць падвышаць тэмпературу ўсяго будынка. Таму яна заўсёды застаецца нізкай, але я разлічваў на тое, што тэмпература пакоя, у якім знаходзіцца Ханту, будзе ніжэй за навакольную. То бок, ну, яшчэ ніжэй. Але ж не змянілася. Ось. Ну, добра. Будзем ведаць. Працягваем грынт. Так. Зноў жа гэта вызначэнне з актыўнасцю, якое можа пашанцаваць, можа вельмі не пашанцаваць. О, я мультиплеер націснуў. Добра. Што ў нас? Фотапрывіда гэта мы зробім. Спыніць крыжом, што магчыма. Ну, добра, давайте паспрабуем з гэтым. Так. Ну, ўжо бярем усё тое ж самае. Мікрафон мне вельмі падабаецца, бо нам не трэба, ну, знаходзіцца каля прывіда, у нас ёсць дастатковы час, каб вызначаць яго хуткасць. Нягледзячы на тое, што Ханту я ўсё яшчэ прыдзяўбаў, нягледзячы на маю, ну, дакладнасць таго, што я чуў.
Цікава, гэта з-за таго, што тэмпература навокал была занадта нізкая. Ну, па тыпу яна... О, адразу прывід. Унізе пад намі. Добра. Не вельмі люблю... Там даволі складана будзе яго лавіць унізе. Чай за ўсё ён будзе адзін з тых, хто любіць хадзіць уверх на наш паверх. Это звычайная хуткасць. Это не майлінг. Так. У нас няма нічога. Перакідванне рэчаў не паказнік, мы ўжо ведаем гэта. Полтергейста ўвогуле будзе складана тут вызначыць. Так, збегчы крыж. Прывід сюды топаю. Са звычайнай хуткасцю будзе паскладаней. Але давайте хуткіх прывідаў выключым. Так, адразу выключаем вось гэтых усіх. Гэта не Ревенант. Ревенант і ўвогуле жудасная будзе тут халера насіцца. Так. Ну і ўсё, ў прынцыпе, гэта ўсё, што я магу выключыць. Я буду зараз выключыць тое, што я не магу вызначыць. Ну, у мяне проста не будзе магчымасці ніякіх праверыць. Так, Горыо таксама малаверагодна. Онрыо таксама, у банке без шансаў. Баншы яшчэ ёсць. Трэба за баншы пасачыць. Давайте... Так. Она... А може зараз не пошанцовать, она уже прыйсці до нас просто. Привіт, я тут, іди сюди. Привіт, ходь сюди. Привіт, куди ти пішла? Ну, ходь до мене. Ніде. Ну, добре. Усе, що там ходять унизі. Добре, скончилося полювання. Давайте возьмем крыш адразу. Бо калі гэта зноў баншы, то верагоднасць таго, што яна пачне паляваць на нас, вельмі высокая. Ну, па тыпу адразу вось там, дзе мы стаім. Папярэдні раз так адбылося. Нават з крыжом. Возьмем крыж. Нам святло трэба затушыць, не? Не трэба, нам трэба крыш якраз такі выкарыстаць. Нам пашанцавала, што яна каля ўвахода. Хоць доўга яе шукаць не патрэбна. Мне цікава, чаму з ханту, ну, з папярэднім прывідам у нас такая халера адбылася. Чаму нас забілі, нягледзячы на тое, што мы былі у бяспецы. Ну, па тыпу, мы павінны былі, ну, кадзіла павінна было спыніць. Я запаліў яго, і я пачаў кідаць на зямлю. І можа, у яго ёсць момант актывацыі, на які я не разлічваў. Так, давайте яшчэ один крыш возьмем. Я просто ніколі гэтай праблемы не меў, таму што звычайна прывіды не настолькі хуткія. Таму тут на гэтай складанасці яны іх хуткасць падвышана ў 1,5 разы. Мая запаволена ў 2 разы. Ну, у мяне шансы невялікія. Так, яшчэ один крыш туды пакладзем. Пайду трошкі далей.
Удалося. Покладзем, карэч, вось сюды. Оп. Паляванне пачалося. І не на крыжы. Так, яна вельмі далёка. Але хоць наш паверх. Мы зараз рызыкнем. Привіт, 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 привіт. Я тут, хоч сюди. Привіт, я тут. Ти куди пішла? Ну, кай ласка. Що за ігнор? Хардкорная фазмафобія, так. Гэта максімальная складанасць, гэта выпрабаванне апакаліпсіс. Зараз правіла яго раскажу. Привіт. Привіт. На Удізі. Привіт, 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 привіт. Ходь сюди. Блін. Ось яшчэ там Удізі. Тусіць. Добра. Ну, працягваем стаять тут. Я спрабую зараз схапіць фото прывіда, потому што у мяне няма ідэі, як... Ну, мне ўсё роўно трэба зрабіць фото паспрабаваць, у мяне ўсё яшчэ не атрымліваецца нармальна фоткі рабіць. Калі бы мне плюс-мінус стабільна я фото атрымліваў, то я бы супакоіўся ўжо. Вось, а так кожная спроба чамусьці скончваць маёй смерцю. Вось, у чым складанасць? О, а, не, гэта далёка, але на нашым паверсе. У чым складанасць? Мы гуляем зараз на максімальнай магчымай. О, гэта быў полтергейст. Гэта 100% полтергейст. Там было прыкладна 6 прадметаў, якія разляцеліся ў розныя бакі. Зараз фото бы в прывіда там толькі атрымаць. І крусіфікс, каб, ну, крыж наш. Во, зноў. Это полтергейст. Вось гэта павінен быць полтергейст. Калі гэта не полтергейст, то я не ведаю, што такое полтергейст. Мы гэта не назіралі, але зараз я раз... А, вось пачалося зноў. Привіт, я тут. Привіт. Привіт, я тут. Ходь сюды. Чаму ты мяне ігнаруеш? Халера. Можеш прыйсці, калі ласка, назад? Вяртаецца, не падаецца. Ты мяне чуеш? Поўны ігнор. Ну што за халера? Я ж не магу далёка дайсці, таму што мне так няма дзе хавацца. У чым складанасць? Я гуляю, ну, по тыпу, у гульні немагчыма зрабіць складанасць вышэй. Гэта і ёсць выпрабаванне апакаліпсіса. Ставіцца максімальная складанасць і самая складаная карта з усіх. Гэта вось, ну, таму я спамлю яе. На ёй геймплей адрозніваецца вельмі моцна таго, што звычайна, ну, як фазмафобія гуляецца. Вельмі адрозніваецца. Привіт. Привіт, хоць сюды. Наконт міміка, гэта можа быць мімік усё ж такі. Гэта ўсё яшчэ варыянт. Але гэта тады мімік імітуе полтергейста. Да што ж такое? Я просто не магу... Я баюся адыходзіць далёка, ну, вот ад... Хаця бы вось тут схавацца за гэтым кутом. Вось. Таму што я ж не магу далёка адыходзіць. Ну, літаральна няма магчымасці такой. Нават калі я схаваюся, прывід хутчэй за ўсё мяне знойдзе. Гэта адно з самых хреновых месцаў, дзе можна было б паспрабаваць нават схавацца. Але хованак ніякіх няма ў гульні. Ну, па тыпу, усе хованкі на гэтай складанасці прыбраны. Таму бяспечных месц проста не існуе. Гэта на верагоднасці мы зараз. Спадзяемся, што будзе добра. Зараз спецыяльна адчыніў гэтай дзверы. Привіт, я тут. Калі яна вырашыць пайсці ўніз, то яна дакладна павінна мяне пабачыць. Привіт. А вось, блін. Чаму? Мне падаецца, я зразумеў. Мне падаецца, я 2 разы забываўся ўзяць вельмі важны прадмет. Мне падаецца, я ведаю, чым моя праблема. Это быў полтергейст. Я малайчэ. Я вызначыў полтергейста. Зараз я пакажу, што я забыўся. Глядзіце, для гэтай штукі, для кадзіла, каб яно працавала, патрэбна яшчэ
Запалка. Вось гэтая рэч. І мне падаецца, апошнія разы я яе не браў. Вітаю. Вітаю. Трэба такі стрым лепей запрашаць пазней, калі ўжо цёмна. Ды пазней у мяне і не атрымаецца. Гэта і ёсць цёмна. Так, добра. Мне падаецца, моя памылка канкрэтна ў гэтым. Гэта ўжо я вінаваты. Магчыма, з-за гэтага яно не працавала. Таму што калі зараз я возьму запалку пастаўлю. Калі кадзіла ўзяць у руку, я зараз націскаю актывацыю. Не, пачакайце-ка, з ханту дакладна я запусціў яго. Яно дакладна пачаў размахиваць і да нават дым з'явіўся. 100% была. У гэты раз, мне падаецца, я проста запалку забыў. Падпаліць, ну, не было чым падпаліць. Лізун тут ёсць, не, гэта не тыя прывіды. Зараз я пачаў выкарыстоўваць нават кадзіла занадта раней, чым патрэбна. То бок прывід ужо да мяне літаральна ўжо, ну, быў у праёме дзвяры, тады я пачаў выкарыстоўваць. Гэта павінна было спрацаваць. Так, давайте шукаць прывіда. А вот і вось і прывід. Звычайная хуткасць. Давайте адразу паспрабуем. Прывіт. Прайшла міма. Ну, то бок яна, калі не бачыць мяне, там шансаў ніякіх. Там унізе ўжо. Давайте я зараз зноў паспрабую гэта, калі ўвахода спрабую. Там яна ўнізе зараз. Привет. О, не. Не капзда. Яна мяне бачыла. Всё. Далёка стаяў. Добра. Моя ставка, што гэта была Мара, напрыклад. Не ведаю. Гэта хутчэй за ўсё не ведаю. Ага, это быў Юрый. Мы бы не вызначылі Юрый, гэта без варыянтаў. Ну, по тыпу, гэта просто немагчыма. Гэта амаль немагчыма на гэтай складанасці. Там хутчэй просто прасцей перапачаць, чым вызначаць. Дык вось, у чым нашыя складанасці? Прывід хутчэй, мы павольней, прывід палюе адразу. Звычайна у вас ёсць... Як вы звычайна выглядаеце? Давайте вось просто для трошкі разрадкі, бо напружвае гэты рэжым насамрэч. Я пакажу вам, як звычайная нагуляецца. Звычайна нагуляецца зусім па-іншаму. Складанасць змяняем на, напрыклад, прафесіянала, каб паказаць ужо усе ўлікі. Возьмем нейкі самую стандартную мапу, самая ўвогуле пачатковая. Зараз будзе звычайна. Паглядзіце, як я хожу. І да я нашусь тут просто, бегаю. Параўнайце хуткасць. У нас ёсць у нашага персонажа ёсць параметр, яго розум. Чым ніжэй розум, тым больш небяспечны прывід. Ён, звычайна, для пачатку 100%. У нас таксама ёсць экран актыўнасці гэтага прывіда. І, як звычайна, ёсць квесты, вось, якія я там усё спрабаваў зрабіць. Гэтыя квесты, дадатковыя заданні, яны не абавязковыя. Але для таго чэлленджа, якія спрабаваў зрабіць, іх абавязкова трэба зрабіць. Звычайна мы бярем зусім не тыя прадметы. Мы бярем тэрмометр, напрыклад. Напрыклад, Spirit Box, праз які мы можам размаўляць з прывідам, і сачым за актыўнасцю прывіда праз гэтую яшчэ прыладу. Узялі з сабой усё. Я ўзяў з сабой 3 прадметы, якія дапамагаюць вызначыць, напрыклад, тэрмометр. Зараз тэмпература у нас не дождж, а снег. 5,8 прыкладна на вуліцы. Мы ідзем шукаць прывіда. У гэтым самым. У доме ва ўсім зараз выключана святло. Давайте знайдзем, дзе яго можна ўключыць. Так, яго тут няма. Пойдзем у падвал.
Я зараз трымаю уключаным тэрмометр, каб знайсці той пакой, які будзе самы халодны, адрознівацца ад астатніх. У тым пакою знаходзіцца прывід. Прывід зніжае тэмпературу пакою, якім ён ёсць. Яго нідзе тут няма. Добра, ідзем шукаць далей. Тэмпература тут упала, толькі што. Чакайце-ка, вось тут. Тут тэмпература падае. 3 градусы, бачыце? Тут 3 градусы, 2 нават, тут 5 градусаў. Гэта месца, дзе прывід альбо знаходзіцца, альбо праходзіць вельмі часта. Так, бачыце, у гаражы ўжо зноў 6 градусаў. Ён знаходзіцца тут. Паставім, кінем наш датчык электрамагнітнай актыўнасці. Опа, дверь вырухнулася. Так, у нас ёсць актыўнасць. Актыўнасць узроўня 2. Мы збіраем улікі прывідаў. Калі актыўнасць прывіда электрамагнітная будзе 5, гэта уліка. І мы можам вызначыць. Зноў вырухнулася дверь, і яшчэ адна. Калі актыўнасць будзе 5, можна будзе сказаць, што гэта электрамагнітнасць у ўзроўня 5. Ёсць, напрыклад, нізкая тэмпература. Нізкая тэмпература — гэта тэмпература ніжэй за 1. Пакуль яна яшчэ вышэй. Добра. Спрабуем яшчэ уліку. Can you hear me? How old are you? Can you give me a sign? Where are you? Hello? Ghost? Can you respond to Spirit Box? Hello? How old are you? Where are you? What's your name? Can you give me a sign? Can you see me? Do you like pizza? Do you like D&D? Can you talk to me? Hello? Please, talk to me. Come on. Ён даволі актыўны, калі я размаўляю. Гэта яшчэ нічога не значыць, але можа быць прызнакам аднаго з прывідаў. Добра. Тэмпературу правяраем. Тэмпература 4 градусы. Ён хутчэй за ўсё змяніў пакой. Альбо не. 3 градусы тут. Давайте пробуем пахадзіць яшчэ. Can you hear me? How old are you? Where are you? Can you see me? What are you doing? Are you touching doors? Yes, you do touch on doors. Can you talk to me? Where are you? How old are you? Ён не адказвае нам на Spirit Box, хутчэй за ўсё гэта не ён. Але паспрабуем яшчэ іншае. Пра дранікі спытаю зараз. Справа з дранікамі? Ну, ладно. Просто складана іх перакласці на ангельскую, мне падаецца. Альбо называць іх проста дранікі, альбо як іх час ад часу перакладаюць potato pancakes, што не зусім дакладна. Не ўсе potato pancakes з'яўляюцца дранікамі. Зараз камеру возьмем з сабой, яна нам спатрэбіцца. Уключым святло ўвогуле. У нас ёсць такая рэч, як святло. У адрозненне ад таго складанасці, якую я спрабаваў прабіць. Так, мы зараз шукаем невялічкія кавалкі пылю, якія будуць лётаць у пакоі, якія з'яўляюцца... О, бачыце, белы кавалачак такі паляцеў. Гэта... Вось, яшчэ раз. Гэта адна з улік. У нас ёсць адна уліка. Пакіну камеру тут. Адзначаем. Ghost Orb. Гэта звузіла кола нашых прывідаў, якія могуць быць. Пакуль гэта недастаткова, каб вызначыць прывіда. Ну, насамрэч дастаткова. Можна ўжо штосьці рабіць. Ну, мы уже Spirit Box спрабавалі, давайте прынесем яшчэ рэчаў. Гульня цёпла-холодна наадварот. Так, гэта... Ну так, можна. Так, вось яго актыўнасць можна прасачыць на маніторы. Давайте возьмем крыж, каб ён паляваць на нас. Ага, блин, я кнігу забыўся там пакінуць. А, я шмат чаго забыўся там пакінуць. Халера. Ну ладно, ультрафіолет трэба будзе ўзяць у наступны раз. Давайте раскладзем усё, што я з сабой узяў. Я затрындзеўся і забыўся пакласці ўсе свае рэчы. Опа, нехта тэлефануе, кляска, падыміце. Чат падымайце. Так, крыж, кніга. Ну і ў прынцыпе ўсё. У нас ёсць такая прылада, як кропачкі. А чым яна дапамагае? Прывід, некаторыя прывіды, іх можна заўважыць на гэтых кропачках, калі яны будуць скрозь іх праходзіць. Нават калі яны не палююць, то бок яны будуць проста бачныя скрозь іх. Гэта можна будзе заўважыць. Можна будзе заўважыць праз камеру яшчэ. Так, давайте зробім пару спроб яшчэ празмаўляць. Can you hear me? Can you talk to me? Where are you? Do you like дранікі? Я не ведаю, чаму я гэта з тым самым акцэнтам гавару. Табе падабаюцца дранікі? Прывіт, размаўляй са мною. Калі ласка. Скажы што-небудзь. Привіт. Hello.
an elderly victim. О, вось, адказаў. Добра, у нас ёсць спірітбокс. Гэта звужае наша кола яшчэ менш. У нас застаецца Мара, Йокай і Онрыо. Нам трэба знайсці апошнюю уліку, і мы ведаем, што гэта за прывід. Абавязкова на ангельскай гаварыць, верагоднасць таго, што ён адкажа вышэй. Але не абавязкова. Там спрацуе як? Ёсць набор фраз, якія прывід разумее, і можа адказваць вам на іх, то бок, ну, па тыпу, ты пытаешся што-небудзь у яго, і ён што-небудзь адказвае. Яны неяк перараблялі гук, мне падаецца, не упэўнена, мне падаецца, они трошки сламалі яго. Дык вось, на фразы, якія вы гаворыце, на ангельскай, ён можа адказаць вам літаральна, ну, адказ даць. Напрыклад, і калі вы спытаеце, я не памятаю, узрост працуе праз гэтае альбо не, вы можете задаваць пытанне, ён будзе вам адказваць. Калі ён распазнае фразы. Калі ён фразу не распазнае, то у гульні ёсць па тыпу абарона ад фейлаў. Ну, па тыпу, у вас можа не працаваць нармальна voice, ну, просто ваш мікрафон. Таму ён кожныя 10 секунд час ад часу будзе пракідваць, ну, быццам бы паспяховую разобраную фразу. І прывід адкажа на яе. Вось, таму на ангельскую верагоднасць вышэй, без яе вам усё роўна адкажуць, просто, ну, гэта займе больш часу. Можа заняць больш часу. Можа не. Верагоднасць таго, што ён адкажа, ну, яна фіксавана, ну, па тыпу, яна існуе як верагоднасць. Вось гэта камеру, якую я паставіў у будынку. Мы можам сачыць адсюль, нам не абавязкова заходзіць. Але мы не будзем сядзець тут, таму што навошта нам. У нас ёсць кнігу, якую нам трэба паглядзець цяпло, наколькі цяпло там. І кропачкі. У нас застаецца 3 улікі, якія могуць вызначыць аднаго з гэтых прывідаў, якія засталіся. У нас засталіся Мара, Йокай і Онрыо. Онрё. Неважно. Так. Я возьму з сабой гэта, няхай будзе. Давайте возьмем сэнсары перасоўвання. Сэнсары руху. Такім чынам можам прасачыць. Яны дазваляюць мне разумець, дзе знаходзіцца прывід у пэўны момант. Гэта так выглядае звычайны геймплей. То бок, хоп. Ён у том баку, што відавочна таму, што ён яшчэ і дзверы пакранаў. Так, у кнізе ён яшчэ не напісаў. Тэрмометр 9 градусаў тут, 3,8 тут, 3,1 тут. Можа ён у гараж перасунуўся? Не, хутчэй не. 2 градусы ўсё яшчэ тут. Зачым тады? У нас застаюцца кропачкі. Я спыню зараз кропкі, каб яны стаялі ўстойліва. Так, 4 градусы тут. А, не, 8 скочыў. Ён зайшоў у гэты пакой зараз. Гуля, хутчэй, атрымліваецца, калі вы гуляеце на гэтай складанасці, то яна мае даволі такое разразумелае кола гульні. Вам трэба знайсці пакой, дзе знаходзіцца прывід, знайсці яго улікі і сысці. Вам не абавязкова нават чакаць яго палявання і быць пад пагрозай. Але калі вы падвышаеце складанасць, у вас памяшаецца колькасць улік, якія вы можете знайсці на гэтага прывіда. То бок у нас зараз вядома 2 улікі і існуе 3, якую нам трэба вызначыць. Але калі б мы гулялі на больш высокай... О, выглядзіце, тэмпература была толькі што ніжэй за 1,08 праскачыла. Зараз для пацверджання вам яшчэ раз паказаць. 0,7, бачце? Зараз... Вось. І атрымліваецца, ведаючы 3 гэтай улікі, мы можам сказаць дакладна, што гэта Онрё. Але, калі вы гуляеце на больш высокай складанасці, вам даецца толькі 2 улікі. І прывід хавае 3. То бок ён яе проста вам не пакажа, яна ніколі не адбудзецца. Вось як зараз, нізкая тэмпература, яна проста ніколі не адбудзецца. У вас заўсёды будзе тэмпература вышэй за 1. Заўсёды. Для гэтага трэба выконваць дадатковыя рэчы, якія ў прывіда схаваныя. Ну, па тыпу іх магчымасці схаваныя выкарыстоўваць. Зараз я прадэманструю вам адну з магчымасцяў Онрё. Адну. Ну, яго некалькі іх ёсць, але гэта тое, што дазваляе яго вызначыць. Гэта ўжо схаваныя рэчы ў гульне, якія можна вызначыць альбо з тэкста, які апісвае прывідаў. Зараз я пакажу і раскажу, як працуе праверка на Онрё. Я на ўсякі выпадак возьму з сабою яшчэ гэты самы кадзіла сваё. Для бяспецы на ўсякі выпадак будзе шкада памерці зараз ужо. Вось. У яго ёсць асабістасць. Для Онрё
У адрозненне ад усіх іншых прывідаў, любое запаленае святло, не электрычнае, то бок агонь, працуе, ён выключыў святло тут. Любой агонь дзейнічае як крыж. То бок, зараз у нас ёсць крыж. Дзякую вялікі. У нас ёсць крыж, стаіць 3 ліхтарыка навокал іх. І калі ён паспрабуе паляваць і будзе навокал яго знаходзіцца дзесьці святло, свечка нейкая гарэць, то гэта спыніць яго паляванне. Так жа сама, як гэта робіць крыж. Але затушыць гэтую свечку. І яшчэ, кожны раз, калі ён тушыць 3 святла, проста тушыць, ён адразу паспрабуе паляваць. То бок, ён тушыць 3 святла, пасля гэтага праз 10 секунд, у межах 3 секунд, ён паспрабуе паляванне. Давайте вызначым, куды нам бегчы, калі ён так паспрабуе. Зараз у мяне стаіць там камбінацыя наступная. У мяне стаіць 3 святла і крыж. То бок, калі я запалю зараз 3 святла, усе яны патухнуць і запаліцца адразу крыж праз 10 секунд, гэта хутчэй за ўсё Unreal. Нават не ведаючы ніякіх улік, вы можете гэта праверыць, вам не трэба нічога ведаць з таго, што мы зараз праверылі. Вось. На больш высокіх складанасцях улікі прыбіраюцца. Спачатку адна, то бок у вас застаюцца 2 толькі улікі, потым 2 улікі прыбіраюцца, і вы вам патрэбна толькі па адной вядомасці, напрыклад, у вас кропачкі вы знайшлі. Вам трэба вызначыць, які з гэтых прывідаў, ведаючы іх усе іх асабістасці. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Няўжо не пачынае паляванне, таму што занадта высокі это самы у мяне узровень. Чаму ты не пачаў паляваць? Андрю, я тут жадаў даказаць свой пункт гледжання. Давайте зараз один запалім. Можа ён дзесьці свечку знайшоў. Можа, хутчэй за ўсё зараз у мяне занадта высокі розум. Ну так, у мяне ж розум занадта высокі. Давайте паглядзім яго. Просто да гэтага моманту на высокіх складанасцях у ваш ужо розум улятае ўніз. Ну, дастаткова, каб ён пачаў паляваць. Ну так, у мяне 80%, у мяне ўсё ў парадку. У гэту гульню можна і патрэбна нават гуляць коопам, бо некаторыя рэчы немагчыма рабіць... Ну, затушыў гэтую. Другая. Я зараз святло паўвыключаю. Досить у цемры, каб знішчаць свой розум. Я ношу одну затушыў, гэта у нас яшчэ наступны ход. Калі прывід спаліць крыж, і каля крыжа будзе святло, гэта значыць, што гэта не Unreal. То бок, калі зараз адваротная рэч адбылася, гарыць свечка, і ў гэты момант паліцца крыж. Гэта значыць, што гэта не Unreal, таму што прывід праігнараваў святло. Яно яго не спыніла. Вось. Гэта адзін дадатковы варыянт, як яго ўвогуле вызначыць. Я ўжо дэманстрацыю скончыў з гэтым. Давай, святло затушы. Розум праз страх губляецца. Так, калі прывід робіць нейкія падзеі, напрыклад, з'яўляецца сам, ну, у яго ёсць авенты, якімі ён можа пужаць нас, праз некаторыя асабістасці свае, у некаторых прывідаў ёсць магчымасць, напрыклад, праклён на нас накласці, які будзе зніжаць наш розум, і рознымі такімі варыянтамі яны могуць уплываць на наш розум. Але асноўнае, за што мы страчваем розум, гэта за знаходжанне ў цемры. Увесь час, пакуль мы знаходзімся без святла, ну і чым менш святла навокал нас ёсць, тым хутчэй мы губляем наш розум. Прывіды не палююць, калі ваш розум занадта высокі. То бок у вас на звычайнай складанасці у вас ёсць час, калі вы забяспечаны і на вас не будзе... Вас прывід будзе пужаць. І адзін з прывідаў можа нават напасці ў любым выпадку. Гэта дэман. Дэман можа ігнараваць любыя абмежаванні па вашаму розуму. Але ў асноўным прывідам патрэбна прыкладна 50-60% вашага розума, каб пачаць паляванне. А як спаць? Ну, гэта спі там, дзе няма прывідаў. Калі будзеш спаць там, дзе прывіды, то вось усё дрэнна скончыцца. Нешта ён увогуле забіў. Прывід, ідзе. Куды ты пайшоў? Это моя. Термометр. Усё яшчэ тут, альбо не? Мінус 3,2. Увогуле. Астудзіў. Ну вось ён зайшоў сюды. Святло, калі ласка, прывід.
Ён праходзіць міма, то бок, ну, зараз за... Што там кінуў ужо? Ён зараз, як працуе гэты сэнсар? Ён заўважае, у яго ёсць дыстанцыя, калі паставіць, можна пабачыць белую лінію. У яго ёсць дыстанцыя. Калі нешта уваходзіць альбо выходзіць за межы гэтай, ну, лініі, ну, за гэтага кола, то ён рэагуе і паварочваецца ў той бок. Калі ён выходзіць альбо заходзіць. То бок, калі зараз ён падсвеціцца белым і пакажа ў нейкім напрамку, мы можам сказаць, дзе ў гэты пэўны момант прайшоў прывід. У адзін альбо другі бок. Нешта прывід вырашыў, што нахрен тушыць нашыя свечы. Ну... Машыну ўключыў. Ключы трэба ад машыны забраць. Дякую вялікі. Вось он. Альбо зайшоў, альбо прайшоў тут просто. Ходзіць там ён. Туды-сюды. Оп, выключыў святло. Ён выключыў святло ва ўсім доме ўвогуле. Давайте уключым яго назад. Пачакайце-ка, гэта не можа быць прывід. О, прывід. Мімік. Слухайце. Мне трэба ультрафіолет праверыць. Гэта можа быць мімік. Я толькі зараз зразумеў, чаму ён мог не... Адзін варыянт, чаму ён мог не пачаць паляваць. Ну, мне падаецца, гэта 100% яго магчымасць. Там высокая актыўнасць. Мне падаецца, гэта мімік. Давайте пашукаем яшчэ нашыя... Так. Пыл усё яшчэ лятае ў тым жа самым пакоі. Давайте праверым на ультрафіолет. Спі там, дзе няма прывіду, гучыць канструкцыя для жыцця. Энгрі Ралев. Карысныя саветы на кожны дзень. Так, ён выкінуў кнігу. Перад намі мімік. Мімік мае асабістасць. Бачыце ультрафіолет? У нас не павінна было чацвёртай гэтай самай. Дакладна. Я ждаў вам Андрэю паказаць. Ага, гэта мімік. Глядзіце, якая справа. Мімік, акрамя таго, што ён імітуе любога прывіда, а ён зараз імітаваў нейкага іншага прывіда, у яго ёсць 4 улікі. Калі дакладна, у яго 3 улікі як звычайна, але ёсць у яго адна уліка, якая не з'яўляецца улікай, а проста падманка, каб збіць нас са следу. І мы амаль не купіліся на гэта. Ён заўсёды паказвае вось гэтыя, прывідныя шары, то бок кавалачкі пылі, якія мы бачылі на камеры. Я зараз вам зноў пакажу. Але яго сапраўдныя улікі, яго улікі, гэта вось гэтыя 3. Тэмпература, ультрафіолет і гэты самы спірітбокс. Гэта яго сапраўдныя улікі. Астатнія гэта падманка. Ну, то бок вось гэты... ён зараз закрыў. Я зараз... О, вось, з'явілася только што пролетела там у левым верхнім баку. Няўжо он перасунуў пакой. Так, бачыце, вось злева зверху зноў. Я буду тут трымаць камеру. Можа, зноў пашанцую. Мне падаецца, ён змяніў пакой. Так, ён хутчэй за ўсё ў гаражы, таму і не бачна нармальна гэтых кропачак. Альбо не. Альбо просто перашкаджае дзвер. Ну, добра. Там ёсць такія кавалачкі пылі. Я спадзяюся, вы заўважылі, зараз я дзверы яшчэ чыню і пабегаю там, пакажу. Тыкнуў гэтыя кропачкі. Трэба яшчэ паглядзець, як у нас увогуле з настроем, а то зараз ён на прывіда нейкага агрэсіўна пераключыцца і на нас нападзе. Так, у нас зараз 52, амаль мяжа палявання. Мы зараз возьмем медыкаментамі, скарыстаемся, якія падвысяць наш розум. Гэта ёсць усё толькі на... гэта дапамагае на гэтых складанасцях. Тут шмат інструментаў, якім можна карыстацца. Ёсць дэтэктары гуку,
ёсць вось перасоўванне сэнсары, ёсць соль, якой можна вызначаць некаторых прывідаў, і яна можа яшчэ дапамагаць знайсці ультрафіолет там, дзе яго знайсці складана. Давайте зараз пашукаем. Зараз святло выключым. Так, цябе можна увогуле ось выключыць зусім. О, бачыце, ляціць? Полетела только что. Зараз. О, вось літаральна перада мною была. Во, яшчэ лютая. Гэта таксама з'яўляецца улікай, але ў выніку у прыкладзе міміка гэта падманка. Гэта несапраўдная уліка. І вось зараз наш мімік амаль падмануў. І таму у нас не прайшла праверка на Андрё. Я павінен быў здагадацца. І так звычайны раунд у вас і скончваецца. Вы малайчына, вы скончваеце, і калі вы здагадаліся з прывідам правільна, вы атрымліваеце за гэта грошы. Калі неправільна, вы атрымаеце іх менш. Калі вы памёрлі, вы атрымаеце яшчэ менш. Такая справа. Мімік. Унізе написано тып прывіда мімік. Мы атрымліваем за гэта грошы, плюс яшчэ дадатковыя грошы за складанасць. Чым вышэй складанасць, тым больш грошай. За грошы вы можете набываць прадметы. Вашыя прадметы трацяцца, напрыклад, тое, што я патраціў зараз сабе медыкаменты, яны трацяцца. Некаторыя прадметы не вяртаюцца нам. Калі мы паміраем, мы трацім усе прадметы, іх трэба набываць зноў. Грошы тут звычайна не праблема, калі вы гуляеце, але акрамя моманта, калі вы гуляеце на нізкіх складанасцях. На нізкіх складанасцях вы можете ў выніку пазбавіцца ўсіх грошай. У прадметаў ёсць розныя ўзроўні, то бок яны бываюць рознай якасці. Напрыклад, у кожнага прадмета ёсць варыяцыі. Напрыклад, давайте возьмем ліхтарык. У нас як ад моцнага ліхтара, так і да больш слабага і зусім старога ліхтара дзесьці з бабулінага падвала. Вось. Тое ж самае касаецца нататнікаў, таксама касаецца і розных там дэтэктараў усяго, літаральна, камеры, святло, пачынаючы з простых свечак, больш такіх ужо канделябры і яшчэ той ліхтар, якім мы карысталіся. Я зараз карыстаўся усім самага высокага ўзроўню. Або без гэтага выпрабаванне апакаліпсіса становіцца яшчэ больш складаным. Без, напрыклад, акуляраў начнога бачання, якая амаль самая апошняя рэч, якую вы атрымаеце ў гульне, гэта зрабіць, вельмі складана. Вось, бо там цёмная ні халеры не бачна. Прывід вас проста знайдзе, з'ясі і ўсё, канец. Вось. Так прыкладна выглядае звычайны раунд. Але выпрабаванне апакаліпсіса зусім іншая справа. Давайте вяртаемся яшчэ адну спробу. Зробім яго. Нам патрэбна... Так. Пресет, апокалипсис. Третьего уровня золотые. Самая великая мапа. Правильно же я его все сделал? Правильно, поехали. Так. Квесты нормальные. Мы можем их зрабіць, яны магчымыя. У параўнанні. Вось моя хуткасць і спрынта няма. То бок мы закрасці з такой хуткасцю. Так, агенчик, не забыть агенчик. Взять микрофон, взять камеру. Есть. Поехали. Я спадзяюся, сёння па стрыму увогуле якасць карцінкі у нас нармальная, бо зноў жа, як я ўжо гаварыў, я заўважыў, калі у нас быў раптоўны стрым па Devil May Cry, за высокай актыўнасці відарыс увогуле развальваўся. Ну, то бок, на актыўнай гульне ўжо якасці не хапала. Я яе падвысіў, але гэта можа не супярэчыць майму інтэрнэту. Вось. Таксама гэта атрымліваецца якасць падае і на відэа, якія выкладаюцца ў YouTube, нягледзячы на тое, што ў мяне ёсць поўная магчымасць, я не толькі залежу ад інтэрнэта, я магу запісаць любую якасць так-то для YouTube тэхнічна. Вось. Такая вось праблема. Таму я спадзяюся, зараз якасць падвысіцца, я яшчэ праверыю пасля стрыма, ці ў парадку ўсё, таму што пры рэзкіх рухах нізкі бітрэйт, які стаяў у мяне, пры хуткіх рухах улева-ўправа за гэта вельмі развальваецца карцінка. Відарыс. Так, ужо палюе, але не ведаю дзе.
Чакаем, пакуль скончыцца паляванне. Хутчэй за ўсё не правае крыло. Але трэба ўжо праверыць, бо з нашай хуткасцю гэта цэлы паход, каб дайсці ад дзвяры да дзвяры. Ідзем у другую дзвер. Вось тут схаваемся. На гэтай складанасці геймплей выглядае, як вы бачыце, зусім па-іншаму. У нас не будзе магчымасці. Наш розум адразу на нуле. Прывід палюе вельмі доўга. Прывід вельмі агрэсіўны. Прывід таксама перасоўваецца на 150 на хуткасці ў паўтары разы вышэй, чым звычайная. Мая хуткасць у 2 разы менш, чым звычайная. Такім чынам, убегчы ад яго і змагацца ў паляванні з ім гэта амаль немагчымая задача. Амаль немагчымая. Вось. Але мне патрэбна даведацца, што гэта за прывід, без аніякіх улік. Дагэтуль, у прыкладзе дагэтуль, я паказваў 3 улікі, якімі я карыстаўся, каб вызначыць, што гэта за прывід. Зараз у мяне улік няма увогуле. Яны проста адсутнічаюць. Нічога ва ўсім спісе гэтым не працуе. Адзіны, каго можна вызначыць па улікі, гэта міміка. Нягледзячы на тое, што гэта не яго, таму што гэта не яго уліка. Гэта яго падманка, і гэта адзіны прывід, які ў гэтай сітуацыі можа даць хоць якую падказку мне. Вось. І мне патрэбна вось у гэтым становішчы, не маючы аніякай улікі, ведаючы толькі асабістасці розных прывідаў, зрабіць гэта на гэтай складанасці, калі я не магу падысці і праверыць хаця бы яго пакой. Так, паляванне ёсць, ён не ў гэтым увогуле крыле. Добра, можам ісці назад. Як такім чынам патрэбна вызначаць? У кожнага прывіда свая асабістасць. Свая вельмі унікальная асабістасць, праз якую яго можна вызначыць. Ух ты ж, ё-моё. Delivery as the Moon адпраўляецца, 2500. Прывід, мне падаецца, быў у звычайнай хуткасці. Так, забіраемся бліжэй. Ён альбо ў гэтай частцы, тут, у цэнтральнай, альбо ў левым крыле, альбо ўнізе ўвогуле. Пытанне яшчэ дзе дакладна. Давайте схаваемся вось тут. Опа, паляванне пачалося. Я яго не чую. Хутчэй за ўсё, гэта левае крыло. Ён проста так далёка зайшоў. Калі гэта левае крыло, то можам падабрацца да яго бліжэй, правильно? Я зараз спрабую хоць знайсці яго хоць прыкладна дзе. Вось он там. Это звычайная хуткасць, проста памножаная на 1,5 разы. Так што, у прынцыпе, перад намі не самы просты прывід будзе. На гэтай складанасці ёсць яшчэ іншая праблема. Некаторых прывідаў амаль немагчыма вызначыць. Альбо, проста немагчыма, альбо гэта настолькі складана, што не мае ніякага сэнсу. Яшчэ далей. Паляванне яшчэ не скончылася. Спадзяюся, дайдуць да гэтай дзвяры, каб схавацца. Добра. Сядзім, чакаем. Пры паляванні прывід можа нас знайсці. Знаходзіць ён нас альбо па гукам, якім мы робім. Калі дакладна, то толькі адзін гук увогуле ўлічваецца, гэта наш голас, то бок калі мы карыстаемся чатам. Калі вы гуляеце з сябрамі, то гэта значна прасцей атрымаць. Так. Звычайная хуткасць.
Усё яшчэ ходзіць па нізу. Але чаму нас зараз міргае? Няўжо ён мяне заўважыў? Ой, сур'ёзна. Чаму гэта так спрацавала? Ён не гаворыць мне, што ён зараз падымецца наверх? Не падняўся. У мяне чамусьці пачаліся перашкоды на гэтым самым. На маіх акулярах. Яны не павінны быць. Таму што у нас розніца ў паверхах. Ён зараз унізе, пад намі. Цікава. Калі гэта звычайная хуткасць, то мы сядзім, слухаем. Ці варта яго фота рабіць? Давайте зараз просто прабягуся па прывідах і таму, што ў нас па прывідах ёсць. Каго мы не можам вызначыць? Мы не можам вызначыць мару. Гэта прывід звязаны з цемрай. Ну, у нас тут няма святла ўвогуле. Зламаны усе пробкі выбіты, немагчыма вяртаць святло ўвогуле. Дэмана. Дэмана асабістасць тое, што ён агрэсіўна палюе. Тут прывід і так агрэсіўна палюе. Ёкай глухі прывід. Яго яшчэ можна вызначыць. Ну, калі шчыра, вось там зараз чуйна было крокі яго. Унізе, так? Добра. Ёкай глухі прывід. Ён чуе вельмі дрэнна. Ён чуе вельмі блізка. Таму, калі у вас ёсць магчымасць дзесьці схавацца і быць упэўненым, што у вас павінен прывід пачуць зараз, і вы пачынаеце гаварыць, то ён ніяк на гэта не адрэагуе, пойдзе далей проста па сваіх справах. На гэтай мапе гэта складана, але магчыма. Майлінг. Вельмі ціхі прывід, якога амаль немагчыма пачуць. Гэта не гэты варыянт. То бок, я зараз майлінг выключаю, таму што яна ў нас... Я бы яе не пачуў проста. Але я зараз чую яе добра, нават калі яна, з мікрафонам я заўсёды добра чуйна, але вось без мікрафона пачуць амаль немагчыма, вы ўжо хутчэй за ўсё мертвы, калі вы яе пачуеце. Райджу патрэбна электроніка, і ён агрэсіўны з электронікай. Вызначыць яго магчыма, але вельмі складана на гэтай мапе і на гэтай складанасці. Я яго выключу як магчымасць увогуле вызначэння. У яго высокая хуткасць, але яго звычайная хуткасць пры звычайнай сітуацыі, і ён значна хутчэй, каля яго ёсць электроніка. Справа ў тым, што каля яго будзе электроніка, я буду ўжо мёртвы. Я просто не дабяруся да яго. Морай хутчэй, чым звычайныя прывіды, чым ніжэй мой розум. Мой розум і так на нуле, ён павінен быў быць вельмі хуткім, а ў нас звычайны прывід, таму мы яго прапускаем. Рэйс у нас... ён можа тэлепартавацца і не кранае соль. Яго можна вызначыць. Можам узяць соль і даставіць прывіда прайсці скрозь соль. Зрабіць невялічкую пастку, каб праверыць, ці можа ён наступіць у яе. Калі не можа наступіць, гэта рэйс. Калі праходзіць скрозь соль, яна рассыпаецца, гэта значыць, што гэта не рэйс. Астатнія прывіды звычайна рассыпаюць соль. Праходзіць скрозь яе і ўсё ў парадку. Баньшы. Асабісты гук. Асабісты крык. Вось. Для гэтага толькі... Як мінімум для гэтага варта трымаць мікрафон гэты. На гэтым мікрафоне час ад часу чуйныя гукі прывіда. Не вось гэтыя, якія зараз падчас палявання, яго тады заўсёды чуйна. Але ёсць проста шэпт размовы прывіда. У баньшы ёсць верагоднасць 30%, што яна зробіць асабісты крык. Крык баньшы. Скрозь гэты мікрафон. Толькі скрозь гэты мікрафон. Так проста я не вызначыць. Так. Усё яшчэ ўнізе? Усё яшчэ ўнізе. Што за халера? Прывід на гэтым паверсе? Я не разумею, зараз вельмі дзіўна было. Сядзім і слухаем. Чуеце вось гэты гук? Гэта тое, што прамаўляюць прывіды. Я вам зараз зрабіў гэты гук, але у баньшы ёсць свой асабісты унікальны. Гучыць як крык жаночы. Вось. Рэвенант. Вельмі павольны прывід. Калі... Гэта ж не мая дзвер? Зараз была, не мая. Опа, святло пераключылася. Гэта не мара. Добра. Добра, там унізе ўсё цыркае. Зноў паляванне.
без гукаў палявання. Дзіўна. Ну, добра, давайте я вызначэннем далей займуся. Рэвенант быў бы вельмі павольным прывідам, але ён, калі заўважыць, ён паскараецца як тарпеда. Ён вельмі хуткі, проста гіганцкая хуткасць. Калі ён бачыць сваю цэль, калі ён яе не бачыць, ён вельмі павольна проста блукае па тэрыторыі. Таму зараз мы чулі звычайную хуткасць, таму ён не павольны. Таму гэта не Рэвенант. Юрыя мы вызначыць не можам. Калі гэта Юрый, то ўсё, ну, без варыянтаў, мы яго не вызначаем. Ханту быў хуткая ў халодных месцах. Мы гэтага не бачылі, ну, тут звычайная хуткасць у гэтага прывіда. Анрё ніяк мы не вызначым. То бок, ну, верагоднасць таго, што мы прыйдзем туды і паставім 3 агня, ну, гэта, камон, не. Паляванне і так само па сабе пачнецца. Абакі таксама без шансаў. Абакі вызначаецца асабістым ультрафіялетам. Ультрафіялета мы не пабачым, немагчыма яго вызначыць. Дзіо ўжо б у нас забіў, гэта не Дзіо. Дзіо там свая асабістая механіка, не буду ўжо падрабязна вось пра яго праходзіцца. Джин, фантома мы можам вызначыць, ён міргае падчас палявання трошкі па-іншаму ад астатніх прывідаў. На жаль, гэта складаненька, але магчыма. Джин без варыянтаў, бо асабіста Джина звязана з уключаным святлом. Калі няма электрычнасці ў пакоях, то гэта не магчыма. Цень таксама амаль немагчыма. Ну, праверка на цень смярцельная. Ну, просто для мяне. Таму я памру раней, чым я вызначу цень увогуле, шэйд. Одні таксама адрозніваецца тым, як міргае падчас палявання, але па-іншым, у адваротны бок ад фантома. Можам вызначыць, тэарэтычна. Горыо ніколі не пакідае свайго пакою і мае... Добра, гуляе там. Мае асабістыя вельмі асабістыя кропачкі. Тое, што он ніколі не пакідае свайго пакоя, ну, гэты прывід даволі шмат ходзіць туды-сюды, таму я не магу сказаць, што гэта Горыо альбо не Горыо. Ну, Горыо складана вызначыць, я хутчэй скажу, што немагчыма. Блізнюкі. 2 блізнюка, адзін хутчэй, другой больш павольна. Мы чуем кожнае паляванне, мы чуем адну і тую ж хуткасць, таму гэта не блізнюкі. Мімік. Мімік будзе змяняць свае паводзіны кожныя 2 хвіліны, прыкладна. То бок кожнае паляванне, хутчэй за ўсё, праз 2 палявання яно будзе змяняцца яго паводзін. Яны не змяняліся ўвесь гэты час, таму верагоднасць міміка вельмі нізкая. Цэй была бы вельмі хуткая, альбо хуткі, я не ведаю, як цэй, гэта мужчынскі або жаночы род. Цэй мае высокую хуткасць, калі яно маладое, гэты прывід малады. Чым больш мы знаходзімся каля гэтага прывіда, тым больш старым яно становіцца і тым больш павольным ён становіцца. Ён павінен быў бы, калі мы яго толькі сустрэлі, быў бы павінны быць вельмі хуткім. Ён звычайнай хуткасці. Такім чынам у нас застаецца ўжо з усяго гэтага спісу, мы можам вызначыць толькі 5, 6, 7 прывідаў. Усіх іх будзе складаненька вызначыць у любым выпадку. У мяне ёсць камера? Так, камера ёсць. Паляванне ёсць. О, прывід нас заўважыў. Вельмі паскорыўся прывід. Бляха. Усё, я памёр. Я забыўся зрабіць фота. І я замешкаўся, і гэта мяне забіла. Ось. Мяне магло бы выратаваць... Так, вось я тут памёрлы. І прывід скончу паляванне. Што я збіраўся зрабіць? Гэта быў Райджу. Райджу мы вызвалі... Ага. Гэта аб'ясняе, чаму ён так паскорыўся, калі да мяне набліжаўся. Але гэта не дакладна. Ну, па тыпу, гэта... Я падумаў, што гэта можа быць. Райджу, я сказаў, як немагчыма вызначыць. Райджу перасоўваецца бліжэй да электрычных уключаных прыбораў. Каля мяне валялася моя талерка гэтая з... Ну, сонар, карацей. Ён мяне хутчэй за ўсё і забіў. Ну, па тыпу, яно паскорыла яшчэ яго ад сонара. Калі я бы зрабіў зараз фота і, ну, не замешкаўся і зрабіў фота, таму што я такі, трэба зрабіць фота, а я пабег ужо хавацца. Мне трэба было зрабіць фота і збегчы ў бяспеку.
Была бы верагоднасць, што ён просто пройдзе далей гэтага пакою і я бы выжыў, магчыма. І можа быць, з-за хуткасці яго вельмі павялічанай я бы мог здагадацца, што гэта райджу, але я гэтага не зрабіў. У нас было яшчэ адзін квест гэтага збегнуць ад прывіда, то бок тэарэтычна гэта было бы выкананае заданне. Я яшчэ не прапрацаваў гэты момант палявання, калі я павінен зрабіць фота. У мяне ўсё яшчэ няма удалага фотак, пасля якога я перажыў бы прывіда. Усё яшчэ я не ўмею канкрэтна ў гэты момант. Вельмі складана гэта рабіць на гэтым выпрабаванні. Вось, але магчыма, і нам патрэбна фота прывіда для выканання гэтага выпрабавання. Гэта абавязкова, інакш выпрабаванне не будзе зроблена. Вось. Ну такая справа. Вось такая гульня. Я яшчэ планую. Я жадаю зрабіць гэтае выпрабаванне, бо у мяне не хапае 5 ачывак. Адна з іх звязана з магчымасцю дэмана рана паляваць. 3 з іх з гэтых ачывак гэта адно вось гэта выпрабаванне, калі яно зроблена, усе 3 ачыўкі робяцца, бо у ачыўкі 3 ўзроўні: бронзавы, срэбраны і залаты. Калі робіцца залаты, то улічваюцца ўсе папярэднія, таму што гэта літаральна проста яшчэ больш ускладнёная версія. Зараз я на залатое спрабаваў зрабіць. Калі яго зрабіць, у мяне застанецца тады толькі 5-е, самае важнае выпрабаванне: прайсці туторыял у гульне. І тады я літаральна магу сказаць, я зрабіў усе ачыўкі ў гэтай гульне. Вось. Ну нічога, у наступны раз. Я жадаю вам добрага вечара і давайте паглядзім, хто чым займаецца зараз. Я бачу зараз, што у відзіка зараз ёсць стрым Gamescom. Я прапаную вам завітаць да іх. Зараз я закіну, хутчэй за ўсё, на YouTube вам спасылачку. Так, ёсць на відзіка. Дзе тут спасылачку ўзяць? Вось яна. Трымайце спасылачку ў чат. Заходзьце да Рудзі і увогуле да хлопцаў. Паслухайце, як яны нешта незадаволены Gamescom. Я жартую, хутчэй за ўсё ў парадку. Я просто не магу паслухаць зараз, што яны гавораць. Паглядзіце у іх Gamescom. А я жадаю вам добрага вечара і да пабачэння. Пабачымся заўтра.